Добрый дзень, чат. Добрый дзень усім. Сёння у нас панядзелак і планаваўся у нас абсалютна дэстрэндинг у нас планаваўся, але тэхнічныя праблемы. Тут літаральная карацей імправізавана пераключыліся на штосьці іншае, так што будзем гуляць сёння трохі ў дзюну. Дарэчы, нешта мышка не ў зусім парадку. Дык вось. Сёння будзем гуляць у дзюну, Dune Awakening. Будзем пакрыху гэта самае верну сабе базу. Зараз усё па парадку, пакрыху, таму што рэальна я не тое зусім не на гэта разлічваў 50 хвілін назад. Ось, вітаю, Рэгана. Сёння вельмі нечакана. Дэстрэндинг меў тэхнічныя праблемы, таму не праспаў, не. Ну, як бы я не прасыпаю, я не паспяваю падрыхтавацца. Бывае такое, так? Ну, я таму апошнім часам затрымліваюсь, таму што падрыхтоўка расцягнулася. Раней я жадаў, каб падрыхтоўка займала 5-10 хвілін перад стрымом. Гэта быў мой аптымальны варыянт, і так яно і было. Але з дадаткам PlayStation падрыхтоўка ў панядзелак займае значна больш па часе. Вось, а я прачнуўся за паўгадзіны да стрыма, і гэтага мала. Ну, гэтага мала прям не хапае. Патрэбна значна больш часу. І далей яшчэ пачаліся тэхнічныя праблемы, якія вырашаліся на працягу па тыпу ўсяго часу, таму стрым затрымаўся на паўгадзіны, і мы гуляем увогуле не ў тое, таму што выбар быў альбо мы сядзім стрым на лад, і я яшчэ не магу з вамі размаўляць нармальна, таму што мікрафона няма. То бок перад вамі чорны экран, спіс лідараў, і ніякай размовы ўвогуле. Я адсутнічаю, таму што вы не чуеце, як я наладжваю штосьці. Вось. Альбо мы гуляем у штосьці іншае. Ну, вось такі выбар быў. Таму сёння Дюна. У Дюну таксама прыйдзецца трошкі тут сваіх праблем хапаем. Прыгажусь такая. Што я ў Дюне? Dune Awakening, хто не знаёмы, гэта выжывач у адкрытым, гэта ММО выжывачка, як яго называюць, вось. Але мне прям складана сказаць, гэта не тое, не другое, гэта нешта пасярэдзіне, гэта сплаўленне жанраў, так? Мы будзем сёння займацца, трэба трошкі прывесці базу ў парадак, таму што я шчыра, у гульне ёсць канцэпцыя, што калі вы вашу базу патрэбна падтрымліваць, так? Я грошы павінны яшчэ ім. Так, электрычнасць скончыцца праз 8 дзён, то бок я яшчэ не вельмі позна, так? А чаму адзначана, як няма энергіі? Гэта я тыпу не разумею. Вельмі дзіўна, атрымліваецца, паказвае, што ў мяне няма электрычнасці, але электрычнасць быццам ёсць. Так, давайте разберомся, што тут у мяне. Магу я папоўніць генератары? Калі нету, можа быць адразу, калі у мяне ёсць дастаткова энергіі, так, на 13 дзён электрычнасці. Давайте разберомся. Карацей, калі вы не ў гульне, то ваша база ўсё яшчэ застаецца. Яе хоць і не можа ніхто атакаваць, але за ёй патрэбна прыглядваць, так? Так, часткова электрычнасць упала. Падтрымліваецца часткова толькі. Зразумеў. Не хапае... Так, тут паліва таксама не хапае трошкі. Дык вось, глядзіце, патрэбна падтрымліваць базу ў сваім працоўным стане. Яна, калі вы не будзеце падтрымліваць сваю базу, яна пачне атрымліваць удары ад надвор'я, пясчаных навальніц. І раней ці пазней вы згубіце сваю базу. Так што, ну, калі вы прям доўга не гуляеце, ваша база проста да поўнага знішчэння прыйдзе. Дайце-ка я пагляджу, што там увогуле, можа, я што транспарт згубіў які. Так. Згубіў? Я згубіў, так. Альбо я схаваў транспарт. Так, у мяне адзначана 2 транспарты. Так, я згубіў свой арнітоптер. А я яго перабудоўваў у папярэдні раз ці не? О, блін, зараз узгадаць усё, што ў мяне там было. У мяне ўсё дрэнна. Я згубіў свой арнітоптер, які быў. Хутчэй за ўсё будзем займацца тым, што будзем перабудоўваць арнітоптер, альбо я яго часткова... я запчасткі для яго ўжо рыхтаваў, але я яго не збіраў. Зразумеў. Гэтым сёння і займемся. Будзем вяртаць сабе арнітоптер. Арнітоптер такая лётаючая машына, якая будзе вельмі карысна. Вярну сабе зараз рэсурсы для базы. Па сутнасці, гэта даволі такія... Не самыя цікавыя рэчы, карацей, будзем рабіць насамрэч. Для тых, каму цікава было паглядзець саму гульню, то гэта, па сутнасці, момант, калі ты не гуляў месяц, амаль. І ледзь-ледзь заходзіў за месяц.
Вось. А база будзе развалівацца, тут патрэбна за ўсім прыглядаць. Ну, хаця бы трохі. Яно не так доўга, калі ты раз хаця бы ў тыдзень залазіш на 10 хвілін. Хаця бы інструменты падрамантуем. Нормально. Гэта таксама нормально. Ну і ўсё, в прынцыпе, тут можна падзабіць астатні рамантаваць. Вітаю ўсіх. Сёння не Сэм, сёння не Death Stranding. Для тых, хто чакаў Death Stranding'га, не гэта адбудзецца, таму што тэхнічныя праблемы. Карацей, захоп з PlayStation не працуе. Калі працуе, то, ну, карацей, праблемна. І я калупаўся з гэтым, таму стрым затрымаўся і не атрымалася пакуль адрамантаваць гэта ўсё. Я вырашыў, што быў выбар. Альбо я запускаю стрым, і вы не чуеце нічога, я проста сяджу, калупаюся з імі, можа быць, уключаю. Я яшчэ больш стрэсую, што ні халера не працуе. Альбо запускаю штосьці іншае. І ў выніку запусціў Дзюну. Не тая мега па-зерскі. Дачакаўся ты ўдала, таму што сёння, па сутнасці, з-за таго, што я не буду рабіць нейкага суперсюжэтнага, у мяне шмат часу тым, каб сачыць за чатам. Ну, вось, нічога такога надзвычайнага не адбываецца, я магу рабіць. Калі штосьці паспею, гэта нечакана. Сёння ж панядзелак, так, гэта канец тыдня. Атрейдысы перамаглі ў Лансраадзе. Для тых, хто не ведае, давайте распавяду пра сусвет Дзюны і як гэта звязана з механікамі гульні. Ёсць гэта самае. Так, это Лансраад. Лансраад гэта сусвет феадальны, так? Сусвет Дзюны гэта феадальная, па сутнасці, строй. Мог до Divinity Original Sin 2 запусціць. У Дзюне мне патрэбна хаця бы раз у месяц, ну, хаця там прыкладна раз у 20 дзён хаця бы на паўгадзінкі зайсці. Ну, 20, ну, прыкладна так. Але я амаль 1,5 месяцы я як бы заходзіў, але ў вельмі дрэнным стане ўсё падтрымліваў. У выніку я прадзяўбаў транспарт 10 дзён 15 назад, і зараз будзем яго вяртаць увогуле, таму што у мяне мінус арнітоптер. Расказваю далей пра Лансраад. Лансраад гэта з-за таго, што ёсць феадальная як бы строй, і дзяржава пабудавана наступным чынам. Існуе імператар, які кіруе ўсім, але яго супрацьвага яго сіле гэта рада малых дамоў. Ну, скажем так, не малых дамоў, а ўвогуле дамоў. Вось, гэтых малых дамоў шмат, яны самі па сабе могуць і не прадстаўляць нейкай эмоцыі па адзінцы, але з-за таго, што іх шмат, яны прадстаўляюць дастатковую пагрозу і супрацьвагу увогуле імператару. Яны не могуць перамагчы імператара, яго ўвага, ну, яго, скажем так, законы і іншыя не дазваляюць ім, як бы, скажем так, сабе ўладу ўзяць. Але ў той жа момант і імператар не можа ім нічога зарабіць, таму, скажем так, правілы ў краіне гэтай, ну, як бы, краіне гіганцкай імперыі, вось, вырашаюцца якраз такі вось гэтай радай мелкіх дамоў. Нават маленькія дамы могуць прымаць нейкія рашэнні і ў нейкі пэўны бок хіснуцца. Як гэта звязана з механікамі гульні? У гульне два вялікіх дома, дом Атрейдыс і дом Харконен, яны паміж сабой маюць канфлікт ваенны, які адбываецца на гэтай планеце, на Аракісе. Ось, альбо Дзюне, як вам больш падабаецца. Дык вось, яны паміж сабой разбіраюцца. І, па сутнасці, у нас злева Атрейдысы, справа Харконены, так? Па сярэдзіне у нас, у гульне, у вас ёсць маленькія дамы, і калі адзін з дамоў можа на свой бок перацягнуць маленькія дамы, каб яны на гэтым тыдні гульнявым, то бок з панядзелка па панядзелак, кожны тыдзень, яны перацягваюць на свой бок мелкія дамы, робячы для іх мелкія квесты розныя. Там квестаў даволі шмат, і не ўсе дамы адразу адчыняюцца. І карацей, вы робіце гэтыя квесцікі, калі вы прадстаўнік Атрейдысаў, то вы перацягваеце іх на свой бок, калі вы Харконенаў, то на свой бок. І ў выніку, хто запоўніць, скажем так, шкалу квестаў у гэтай фракцыі, той і атрымае адзін голас ад гэтага дома. Як вы бачыце, зараз на гэтым тыдні вельмі ўсё зялёнае, атрейдысаўскае. Але на наступны тыдзень Харконенам будзе перамагчы прасцей. Вось, то бок ім значна спрашчаецца задача перамагчы на наступным тыдні. Той дом, які перамагае, той прымае рэзалюцыі на гэты тыдзень. Яшчэ ўнутры гэтага фракцыі, ўнутры дома Атрейдысаў, напрыклад, будзе ісці галасаванне наконт таго, якія рэзалюцыі прыняць. Рэзалюцыі гэта, па сутнасці, мадыфікацыі на сервер, якія будуць прымацца. Перамог дом Атрейдыс, і зараз накідана галасоў вельмі шмат на тое, што усе жадаюць атрымаць доступ да брані Лансраада. Альтэрнатыўна было яшчэ
каб дальнабойная зброя і пашкоджанне ад яе павялічылася на 33% і быў яшчэ трэці варыянт зброя бліжняга бою атрымлівае 33% пашкоджанняў. Але зараз усе жадаюць эксклюзіўную браню лансрада, гэта па сутнасці прыгожая браня, якая унікальная, і вось на гэта людзі прагаласавалі ў асноўным, і там амаль 0 увогуле людзей на іншае штосьці. Вось, але галасаванне яшчэ не скончылася, галасаванне будзе цягнуцца ўвесь панядзелак, і пакуль не вырашыцца, якую канкрэтную рэзалюцыю усе прымаюць. Ну вось, прыкладна так, каму было цікава. Мегапазерскі, калі ты жадаў задаваць пытанні, задавай, а я буду зараз прыводзіць у парадак сваю ўсю гэтую канструкцыю. Мне патрэбныя лубрыканты для маіх паветраных пастак, не пастак, а генератараў паветраных. Я гэта зараз адпраўлю, і мне павінна будзе гэтага хапаць, так? З таго моманту, як я паглядзеў фільмы, ужо прайшло троху часу, таму я мог штосьці ўжо і падзабыцца. Але пытанні свае я амаль адразу ж тады сабе запісаў. Цудоўна, не халеры ты падрыхтаваны. Так, для лубрыкантаў яшчэ, калі мне лубрыкант спатрэбіцца, то мне спатрэбіцца яшчэ трохі... ну тут не так, каб шмат. Крэмній мне спатрэбіцца. Давайте крэмній паздабываем, гэта не складана. Трэба мне ангар свой перарабіць. Справа ў тым, што ў мяне ангар, які на даху маім пабудаваны, ён пабудаваны не вельмі ўдала. Як толькі я затрымліваюся і доўга не гуляю, то па сутнасці мой арнітоптер быццам бы на вуліцы проста стаіць. Розніцы ніякай. Ён проста прям на вуліцы і атрымлівае пашкоджанне ад любой навальніцы. Такім чынам я і згубіў свой папярэдні арнітоптер. Вось. Новы арнітоптер яшчэ не сабраў, часу не было. Мы сёння гэтым і займемся. Знайсці бы месца, дзе добра было бы крэмній здабыць. Крэмній гэта, па сутнасці, белы пясок. Бачыце, вось там беленькім свеціцца. Яго можна прямо з паверхні збіраць. Ось, я просто шукаю месца нейкае удалае. Мне падаецца, я бачыў, калі я памятаю правільна, зусім іншы напрамку. Мне патрэбна нейкае ўдалае месца, дзе я магу спакойна па пяску хадзіць і без верагоднасці таго, што мяне сажырэ чэрвь. І то бок, каб блізка каля камянёў быў гэты пясочак. Бо вось, напрыклад, той варыянт, які літаральна на адкрытай пляцоўцы, ён, такі сабе. Мне жыць хочацца. Так, вось там пясок ёсць. Яны перанеслі пясок. Альбо гэта згенеравалася на гэты тыдзень па-іншаму. Так, мне падаецца, яны перанеслі пясок, ён там не вельмі ўдала зараз стаіць. Пум-пум-пум. Што, куды мы можам? Дзе мы яшчэ можам? Трэба пашукаць яшчэ месца нейкае. Альбо яны вось мне падаецца, перанеслі проста, каб гульцам хоць якая рызыка была за пясочкам гэтым паляваць. Таму што раней крэмній быў самая мінімальная праблема ўвогуле. Звычайна, калі вы гуляеце плюс-мінус актыўна, хто перанес пясок, чарвякі, насамрэч тут тлумачыцца ўсё моцнай навальніцай, карыолісавым штормам, які адбываецца кожны тыдзень, і ён аднаўляе рэсурсы. То бок рэсурсы перасоўваюцца ў новае месца. То бок нават калі вы абралі сабе, падаецца, ідэальнае месца для здабычы пэўнага рэсурса, і заўтра гэта можа быць ужо не актуальна, на наступным тыдні. Так, мне патрэбна. Дзе мой... вось он. У яго будзем усё. Блин, такое сабе, далёка. Вельмі далёка. Я магу чарвя... не, мы туды. І чарвяк дзесьці вось там. Блин, мне даволі рызыкоўна. Калі нешта пойдзе не так, я не паспею дабегчы. Плюс я перагрэюся яшчэ дзень. Як вы бачыце, зверху паласа запаўняецца, я пераграваюся. Давайте не. Давайте не будзем. Абяром іншае месца. Альбо ночы дачакаемся. Я не вельмі жадаю. Там проста у меня ўся вада сойдзе, у мяне вады не тое, каб шмат.
Так, ну пачнём. Атрымліваючы Аракіс, Атрейдысы перасяляюцца на яго. А што стала з іхняй роднай планетай? Гэта пытанне не адказваецца ў кнізе, таму мы можам толькі спекуляцыяй займацца, але планета па сутнасці была, ну, не тое, каб адабрана, вось. Карацей, нейкім чынам, я не магу гэта патлумачыць дакладна, гэта таксама ў кнізе не тлумачыцца як мінімум тых кнігах, якія я чытаў. Вось. Але атрымліваецца, што па сутнасці вялікі дом кантралюе проста планету. І нават вялікія дамы кантралююць планету, можа быць некалькі у лепшым выпадку. І тут ПВП зона. Вось каля ПВП зона неблагое радовішча. Так, крыніца, карацей. Давайте тут спрабуем. У мяне ёсць пагроза таго, што іншыя гульцы на мяне нападуць тут, але халеру з ім. Тут пясочак не так далёка. У выніку атрейдысы, нягледзячы на тое, што яны вялікі дом, яны чамусьці, гэта, ну, не той, каб супер унікальны можа быць варыянт, але падаецца, што гэта нармальна для гэтага сусвета, каб вялікі дом меў толькі адну планету пад сваім кантролем. І магчыма, у атрейдасаў проста недастаткова сіл, ну, і усе ў іх сілы звычайна канцэнтраваліся на адной планеце. У іх фізічна не атрымаецца кантраляваць дзве планеты, таму што, каб кантраляваць дзве планеты, вам патрэбна аплачваць усе перасоўванні ў космосе. А дому атрейдасаў, ну, аплата перавозкі войск альбо іншага, гэта вельмі дорага. Таму, па сутнасці, усе дамы расселены па планетах, па сваіх, наколькі мне вядома, у кожна, ну, па тыпу Харконен таксама, падаецца, адну толькі планету кантралююць. Вось, хоць і з'яўляюцца вялікімі дамамі. Гэта ўсё мая спекуляцыя, каб вы разумелі. З таго, як наколькі я разумею, наколькі свет працуе, сусвет гэты працуе, я з гэтага і будую сваё меркаванне. Вось, і ў выніку атрейдысы, хоць і маюць, як бы, можа быць, за сабой замацаваны свой радны сусвет, па сутнасці яны не могуць нічога там рабіць, таму што, як бы, а што яны? Куды яны? Яны дакладна не перасялілі адтуль усіх, ну, жыхароў. Гэта дакладна яны не зрабілі, гэтага ні разу не ўзгадваецца ў кнізе, ім дасталіся новыя жыхары. Таму імператар мог аддаць іншаму дому Каладан. Такое магчыма. Ну, пра гэта зноў жа не прагаворваецца. А можа ён за ім замацаваны, проста яны ніякага ўплыва там не маюць. Вось такае маё меркаванне. У Харконенаў, было дзве з Дзюнай. Лагічна, так. Я думаю, што ў Харконенаў было дастаткова улады, ну, чарвяк, недалёка, валім адсюль. Вось ён пачуў мае, гэта самае, збор рэсурса. Так, разлаваўся. Альбо, можа, не на мяне разлаваўся. Спадзяюся, не на мяне. Так, давайте загрузім тое, што сабралі. Нормально мы так собрали, але позбираем больше. Вітаю, Чпатейта. Вибач, не вельмі зразумеў цябе. Самого пытання не зразумеў. Чухаць не будзем? Не, гэта не той чарвячок, якога вы жадаеце пачухаць. Я зусім да яго набліжацца не жадаю. Я думаю, што я з запасам набяруся. Каб мне потым не патрэбна, ну, прасцей было. Таму што, хутчэй за ўсё, мы адправім на апрацоўку гэта ўсё і пойдзем далей глядзець, што ў нас там патрэбна для базы. Таму што гэта займе, ну, нармальна часу, так. Блін, ну тут паблізу мы яго раздражняем проста бясконца. Я рызыкну і я забяру. Набліжаецца? Ладно. Так, ну ён ужо паблізу, ён будзе тут тусіць паблізу, таму надоўга ён нас не пакіне у спакоі, на жаль. Ну, давайце, хаця бы 1000. Таксама карысна. Едзем адсюль. Таму што ён будзе перашкаляць бясконцу ўжо, мне падаецца. Калі яго хтосьці іншы не перацягне. Атрейды, атрымліваецца, магчыма, сваю першапачатковую планету здалі. Ну, хутчэй за ўсё. Я думаю, што імператар ім даў Дзюну, і гэта як больш крутая планета, чым Каладан, лічыцца ён, так? Ну, за ўлады і ўсяго гэтага. Але, ну, мы разумеем, што ён адпраўляў іх на смерць у гэты момант. Вось. І атрымліваецца, як бы, Каладан, па сутнасці, яны поўным саставе пакінулі. З усімі сваімі сіламі. Яны, магчыма, гэта зрабілі стратэгічна. То бок, можа быць, атрейдысы з-за таго, што ведалі, што гэта іх заб'е. То бок, ну, можа быць, за гэтага яны вырашылі поўнасцю перасяліцца туды. Таму што ведалі, што не могуць пацягнуць дзве планеты адначасова. Можа быць, Каладан усё яшчэ іх планета.
Просто не было магчымасці вярнуцца на каладан, таму што ну што яны будуць рабіць там, у іх сіл просто не хопіць на 2 планеты. У гэтым можа быць і была яшчэ пастка імператара, ну па сутнасці сваёй. Можа быть, я дарэчы у гэтых радкоў я не памятаю кнізе, але можа быть пра гэта нават і радкі былі пра тое, што тыпу нас расцягнулі на 2 планеты і гэта пастка сама па сабе. Яны абмяркоўвалі, што гэта пастка, але не абмяркоўвалі дакладна ўсе фактары гэтага. Можа быть, гэта было часткай яе. Я не выгрузіў гэты крэмній. Давайте крэмній можа сюды выгружу. О, тут так я уже навыгружаўся. Здалі я кніжкі ў бібліятэку. Ну, я сумняваюся, што гэта прям так адбылося. Тым больш, што каладан з таго, што я чытаў, ну, з таго, што я памятаю, каладан не ўзгадваўся ўжо больш ні разу. Ну, тыпу, за 3 кнігі ён узгадваўся, але выключна у сэнсе таго, што як жа я сумую па каладану. Альбо я памятаю, як выглядаў каладан, яго берагі, ну, па тыпу, каля акіяна. Ось. Джесіка жа вярнулася на каладан і у пэўны момант другой ці трэцяй кнігі. Дакладна. Выбачаюся, дакладна такое было. Тады атрымліваецца, яны не згубілі ўсё, не, тады ўсё становіцца так, дакладна, там быў такі момант. Леді Джесіка вярнулася на каладан, і яна жыла яшчэ пэўны час там. Каладан усё яшчэ належыць Атрейдысам. Усё, выбачаюся, зараз усе, хто думаў такі, що ён нясе, выбачаюся, ён просто забыўся ўсё. Ось. Карацей так, не, каладан усё яшчэ належыць Атрейдысам. Нікуды яны яго не аддавалі, ён усё яшчэ ім, ну, Атрейдысаўскі. Вітаю, містер Сінкер. Ось. Усё, я выбачаюся. Гэта правільна. Гэта правільны адказ, і гэта, па сутнасці, так і было. Так, што я? Я адправіў зараз крэмній, зараз там і лубрыкант для гэтага шмаравідла, карацей, адпраўляецца для маіх генератараў. Тады, па сутнасці, з базай, з электрычнасцю мы разабраліся. Нам патрэбна выплаціць падаткі. Для выплаты падаткаў нам патрэбна ўзяць грошай. Вось тут 24 000 ёсць. Гэта ў мяне ў кішэні ёсць. Я не туды глядзеў, я думаў, што ў мяне кішэні зараз... Гэта ў кішэнях у мяне забіта. У мяне ёсць яшчэ саларій дзесьці валяюцца? Я не пакінуў грошы дзесьці. У мяне просто тады няма чым выплаціць падатак імператару. Это праблема. Можа быць, у мяне на рахунку яшчэ ёсць. Штосьці засталося. У мяне 38 000 на рахунку. Ну, ўсё добра. Мы зараз злётаем у горад, заплатім падаткі і гэта самае яшчэ. Як заплатім падаткі, пойдзем яшчэ і пакладзем на рахунак сабе тыя грошы, што ёсць. Адзінае, што нам для палёту туды прыйдзецца грошы патраціць. Ось. Атрейды герцагі, харконы бароны. Нічога, што гэта тытул разнага ранга. У гэтым сусвеце, я думаю, не настолькі прынцыпова. Воу! Што гэта? Гэта новы івент нейкі, які я прапусціў? Нейкі лагер стаіць, і гэта не варожы чэл? Што это таке? Majority stakeholder and sole proprietor of Shabazi's Heritage Imports. Хто це такі? Чому мені пощастило? And not a savage murderer. Шабазі ху? Come, my friend, you must have heard of us. Shabazi is known far Шабазі. and wide. Хто такі? Then it is a doubly lucky day. Come. I invite you to peruse my wares. Гэта гандляры нейкія. Shabazi has a major vendor in Arakeen that has offered to buy the whole lot. But since we are friends, I will allow you to choose the best for yourself at a good price. Ладно, давайте паглядзім, што яго, чым ён гандлюе. Добра, мапы... Ну ён ресурсамі даволі за файныя грошы ресурсамі гандлюе. Толькі, на жаль, у яго вельмі базавыя яны. Мяне цікавілі бы значна больш асабістыя. Можа быць, вось гэта бы набыць. Генератары і тканіну. Я тканіну набуду. Ён па 600 за кожны. Гэта не так танна. Не настолькі танна, колькі я думаў. Не, ігнаруем яго, паедзем далей.
Зараз возьмем из-за того, что я свой орнитоптер згубіў, то мне прыйдзецца зараз по зямлі перасоўвацца больш. Я зараз поеду, полечу, паспытаю пілота, каб ён адвёз мяне ў Аракін, і там я выплачу падаткі. Баця з Fallout 4. До речі, падобна, так, правда. Вітаю, Ойно. Я думаю, так, нічога, у нашым сусвеце таксама так часта бывае. Не ведаю, навошта я тады гэта запісаў. Не, ну, гэта цікавае пытанне, але гэта хутчэй увогуле трэба разумець, як стасункі паміж рознымі, ну, тыпу, тытуламі, ну, як бы адбываюцца. Таму што я, напрыклад, не вельмі ведаю, як... Таму што яны ж раней таксама мелі такую розніцу, так? І гэта нармальна было, у прынцыпе. Пытанне, ну, зразумела, што ніхто, ні той, ні другі бок, нават калі ў цябе тытул паменш, яны маглі спакойна звяртацца адзін да аднаго як да чалавека. Ну, тыпу, гэта нават па кнігах прасочваецца. Яны, па сутнасці, хоць і мелі розны ранг, але гэта ўсё роўна адна тусня. То бок яны проста маглі паважаць менш свайго субяседніка, таму што гэта не настолькі ну, ён не настолькі важны, як іншы. Гэта па тыпу як, ну, ён жа не той, хто павінны слухацца і больш высокі ранг. Калі ты маеш сваю зямлю, ты маеш сваю зямлю, ты можаш хоць і меншы тытул мець, але мець больш уплыву, скажем так, напрыклад. Адвязі мяне, калі ласка, ў Аракін. Там падаткі заплатім. Што адбываецца? Чым займаюся? Я не гуляў у яе прыкладна амаль 20 дзён. Ну, тыпу, я, можа, заходзіў пару тыдняў назад, можа, 3 нават тыдні назад. Амаль 3 тыдні назад. І тады вызначыў, што ў мяне трошкі падразвалілася база. Я апошнія 1,5 месяца не вельмі гуляў у Dune Awakening, таму як бы і ўсё ў мне пакрыху заняпад прыйшло, таму што так гульня пабудавана. Вам патрэбна, ну, хаця бы, яно не вельмі патрабавальна, то бок, ну, просто, скажем так, калі вы можете знайсці паўгадзінкі ў тыдзень-два, то вы, ў прынцыпе, ў парадку вы можете падтрымліваць сваю базу, а можа быць, нават нешта карыснае рабіць. Не вы нічога такім чынам не згубіце, ўсё будзе ў парадку, як бы вы пакрыху будзеце развівацца. Але гэта, ну, хаця бы раз у ось такі час. Я жа нічым не займаўся. Ну, тыпу, я абсалютна забіў і проста нічога не рабіў. Вось, часу не знаходзіў. І вось трэба было бы нагнаць, я думаў нават на гэтых выходных гэта зрабіць, але на выходных часу таксама не знайшоў. Вось. А сёння у нас павінен быў быць увогуле Death Stranding. І Death Stranding, ну, захоп чамусьці не працаваў з PlayStation 5. Я калупаўся, спазніўся стрым, і ўжо, каб хоць неяк гэта штосьці стрыміць, вырашыў, што возьмем Дюну, таму што і рэчы ёсць зрабіць, і гульня, ў прынцыпе, файная. Ну, як у прынцыпе, яна файная гульня. Ось, калі вам не хапала нейкага выжывача, які бы вас не раздражняў тым, што вам патрэбна бясконца нейкія рэсурсы здабываць, то па сутнасці гэта яна. Яна не патрабуе ад вас шмат па тыпу часу для таго, каб рэсурсы грэндзіць. Я ўвогуле, тыпу, толькі з-за таго, што я прям, ну, ёсць вось толькі гэты канцэпт таго, што вы як бы прыглядваеце сваю базу, інакш вам прыйдзецца вяртацца, ну, вам прыйдзецца восстанавливаць, аднаўляць тое, што ўжо было раней у вас. Ось, а зараз падаткі заплацім. А, не, пачакайце, гэта не яна. Яна дом Верота, гэта якраз таки адзін з малых дамоў. Вось ты. Я б жадаў заплаціць свае... Ага, пачакайце-ка. Мне бы пераназваць свае штукі. Давайте ўсё. Заплаціць. Так, мне падаецца, я пераплаціў нешта нават. Нешта мне грошы вылецелі ўсё. А, мне, можа быць, з рахунка патрэбна ўсё. Так, гэта з рахунка. А, не, у мяне поўнасцю з грошы паскончваліся. Не халеры сабе, там грошай павінны. Там больш чым 30 000, карацей, павінны. У мяне ўсе грошы сышлі. Ну ладно, зараз самы час якраз такі пайсці і нешта карыснае парабіць. Гэта ММО? Так, гэта ММО. Ось. Яна ММО і як бы выжывач. І, па сутнасці, яна ММО з большай колькасцю сінглплеера, але ёсць PvP. То бок, па сутнасці, ММО у вас такое максімум да, по-моему, ну, па сутнасці, у ёй ёсць элементы ММО, так? Але тут хапае геймплея для аднаго чалавека.
Так што я бы сказаў, што калі вы з сябрамі, вы можете некаторыя рэчы немагчыма дасягнуць у адзінку тут. Просто немагчыма. Гэта, напрыклад, калі вы жадаеце кіраваць серверам, ну, нейкі ўплыў мець на серверы, то гэта толькі робіцца гільдай. І пажадана вялікай гільдай. А, я не магу так, у мяне ж няма арнітоптера. Я ж лох зараз. Can I fly you somewhere today? Адвязі мяне Music's назад. in my ears. Where do you want to go? The basin is a pretty big place. Could you narrow it down? Блін, а я не памятаю, як гэта месца называецца. Энвіл, падаецца. Не, Энвіл. Энвіл, падаецца. I never miss the Let's move before a storm rolls in. Я спадзяюся, не праблытаў. Таму што зараз можа быць вялікая памылка. Можа быць... А, яны кошт забралі. Яны зараз палёты гэтыя бясплатныя, падаецца. Афіцыйна Дональд Трейдысаў некаторы час лічыўся змерлым. Хіба гэтаму не мусіў наступстваваць падзел іхняй спадчыны. Пераход таго ж каладана іншым гаспадарам, пераход васалу на службу да іншыя. Гэта магло бы быць так, але зноў жа кніга пра гэта нічога не кажа. Я думаю, што такое магло адбыцца, але нават і адбылося. І просто калі ўжо вярнуліся Атрейдысы ну, назад, па тыпу прям восстановілі сваё існаванне, вось, то я думаю, просто яны вярнулі, ну, я не буду зараз спалерыць кнігу другую, але па сутнасці яны мелі магчымасць вярнуць сабе ўсё назад. Вось, ну, яны адсутнічалі некалькі гадоў. Ну, там прайшоў пэўны час. Я спадзяюся, гэты пыл, гэта не чарвяк там дзесьці тусіць зараз. Не, гэта пыл над гэтым самым, над выспай гэтай каменнай. Ось, ну і добра. Нейкі спойлер у старэйшых за паўстагоддзя. Не, ну просто Дюна зараз набірае зноў папулярнасць. І гэта файна, і я як бы не супраць. Таму калі хтосьці зацікаўлены як бы ў сусвеце і вам яшчэ цікава далей паглядзець фільмы наступныя і кнігі, таму што пачытаць, ну, у вас яшчэ гэта ўсё наперадзе, то я паспрабую неяк не моцна спалерыць, але, ну, сусвет я расказваць буду. Таму што, ну, сусвет там, ну, шмат чаго можна абмеркаваць. Аўтар проста пакідае яшчэ шмат месца для вашай трактоўкі. А чаму такі ціхі гук матацыкла? Я ось нейкі касмічна ціхі. Мне падаецца, я яго зацішаў? Я яго сам амаль не чую. Аўдыо. Можа быць, яны прыбілі эфекты, таму што яны мне былі глосныя, яны вырашылі, што няхай. Каб гульцов не задзёўбывала. Так, што я? Я выплаціў падаткі збольшага. Мне не хапае 10 тысяч дзесьці яшчэ, каб выплаціць рэшту падаткаў. Але зараз ўжо не настолькі востра ўсё стаіць, так? Ну, тыпу, я не на такім дрэнным стане. Яшчэ папоўніў генератары. Цудоўна. Па-па-па-па-пам. Ну, гэтага яшчэ часткова хопіць. Мы часткова вярнулі. Давайце паглядзім, як гэта выглядае. Пакуль нас не было, ўжо павінна было. Так, у нас запусціліся ўсе генератары. Яны проста не поўныя, наколькі я разумею. Так, некаторыя з іх будуць працаваць усяго там гадзінку, можа быць, трохі больш. А, не, пачакайце-ка, гэта... Яны запоўнены на 41%. Не, гэта надоўга. А, ну вось, на 8 дзён. Гэта на 8 дзён хопіць. Гэта хопіць на 4 дні. Яшчэ пачакаем, ну, не на базе пойдзем па сваіх справах, а і нам гэтага лубрыканта пакарку набірацца. Так. А праблемы з захопам звязаныя з тым, што ты учора ўсё адключыў, ці гэта баг у самым PlayStation? Хутчэй за ўсё з-за таго, што ўсё адключаў перад падключаў. Хутчэй за ўсё з-за гэтага, таму што яно дагэтуль стабільна працавала. Чамусьці, ну,
там доўга расказваць, і яно па сутнасці ўсё я быў у адным кроку правільным ад таго, я нават ведаю, чаму не працуе. Ну там просто ёсць такі момант чамусьці, калі дрот вытаркнуць карткі захопу з кампа, мы адзін раз утаркнулі, і яна просто не PlayStation не працавала нават. Ну тыпу PlayStation працуе, калі напрамую тэлевізор уключыць, яна працуе, а калі ты праз картку захопу, яна тэлевізор нічога не дае, на камп'ютар нічога не дае, захопа ніякага няма, і я гуляць не магу, то бок ну поўнасцю адсутнасці дарыса. Потым нешта паперад падключалі, чамусь яно пачало працаваць на тэлевізор, а на OBS ніякага захопу не ідзе. Ну і ў выніку чаму так, не ведаю. Ну ўсё, ніякіх больш перастановак пакуль не скончым да Death Stranding 2. Ну не, я думаю, заўтра мы будзем ужо гуляць у Death Stranding 2, я просто сёння займуся яшчэ гэтым, ну уначы дзесьці пасяджу, пакалупаю. Ось, каб упэўніцца, што ўсё працуе на сёння, на заўтра ў сэнсе. Так, што я жадаў? А я жадаў, глядзіце, у нас не хапае грошай. Ось, грошай прям 0, у мяне 3000 гэта лухта. Мне бы добра было бы зрабіць арнітоптер свой назад. Можа быць, у мяне нават ёсць рэсурсы на гэта. Зараз трэба ацаніць, якая ў мяне сітуацыя. Мне, па-мойму, патрэбны дюралюмініум для майго арнітоптера, калі я памятаю ўсё правільна, так? Якіх у мяне запчастак не хапае? У мяне, наколькі я бачу, у мяне ёсць толькі шасі зараз і знешняя частка, так? Мне патрэбна кабіна, на кабіну мне зараз хапае. Давайте кабіну няхай робіць. Мне спатрэбіцца 4 крыла. Так. Давайте адсартуем па-іншаму. Упацірвалось, так. Мне спатрэбіцца 4 крыла. На крылы мне хопіць. 1, 2, 3, 4. Вось, 4 крыла будзе. Далей файна было бы мець... ну і на больше мне не хапае. Мне патрэбны генератары у ідэале вы за гэта зрабіць. Для яго патрэбна таксама дюралюмініум. Генератор і рухавік. Так, рухавік і генератор. Так, дюралюмініум мне толькі адзінае, што спатрэбіцца. А ўсё астатняе, мне падаецца, мне у нармальным стане. Ось. Давайте, увесь дюралюмініум. У мяне вады будзе напруга. Так. Але на гэты самы, на як яго? Мне хопіць, карацей. Ён зробіць, але зробіць праз колькі ён? Мне падаецца, гэта даволі доўга. Ага, праз 8 хвілін атрымліваецца. Не так уж і доўга. Я думаў, што гэта значна больш часу займе. Адзінае, што вада скончылася. Вось наконт вады патрэбна было б паклапаціцца. Здабыча вады. Мы можам гэта праз цела, мне быць больш пашырыць. Мне бы базу перабудаваць трошкі. Было бы гэта файна яшчэ зрабіць. Але мне грошы яшчэ патрэбны, таму мы зараз пойдзем хутчэй за ўсё. З арнітоптарам мы пойдзем на якую-небудзь навуковую базу пачысцім, на якую захапілі якія-небудзь рэйдары. Ось, але зараз я за целам мёртвым іду. Так. Мне патрэбна... Дарэчы, прыдумаў. Я зусім іншае зраблю. Я прывязу машынку, каб на машынцы прывезці некалькі трупаў. Мне вось сёння Spotify пацоўваю тэму BB ў розных варыянтах. Ну, я не рэкамендую, карацей. Гэта самае асцярожна, таму што... Не, ну, як бы у BB даволі шмат тэм нават у першы час, але я думаю, што спойлер схапіць праз саундтрэк, гэта самае непрыемнае, я не люблю такое вельмі. Так, я пропустил, может, поведомление. Дзіўнавата, што вялікі дом Атрейдасаў гэта нуклеарная сям'я, тата, мама, я. Дзядзядзькі, цёнткі, бацькавыя галіны, дынастыя, бастарды і гэтак далей. Вялікі дом не мусіць складацца толькі з 3 чалавек. Вялікі дом можа складацца, і так было гістарычна, ну, такіх прыкладаў шмат. Таму што вялікім домам ты шмат выпадкаў гісторыі, калі ты можаш быць каралём колькі заўгодна, але ты можаш быць выгнаным са сваёй краіны. Кароль краіны, які не мае кантроль над сваёй краінай.
Узгадайце такія выпадкі. І гэта кароль, гэта не нейкі барон. Барон, лорд, там, хто-небудзь яшчэ больш мелкі, такіх баронаў і лордаў, якія не мелі сваёй зямлі, было да халеры. Вось. Яны мелі тытул, але не малі ніякага рэальнага ўплыву. Такога ў гісторыі проста да халеры. Так, давайте тут. Тут лагер. Нам спатрэбіцца шчыт. Блин, не забіў. Так, давай бей. Парировали. Усё. Готово. А я насамрэч прыйшоў па іх кроўушку. Прыйшоў па іх кроў і прыйшоў за іх целам. Блин. О, магу забраць сабой, цудоўна. Зараз я складзем гэтае цела сюды, бо яны цяжкія, я шмат не ўцягну. А, пачакайце-ка, мой багі ўжо амаль забіўся з гэтым целам, так? Не-не-не, не, падалося. Это не тое. Я зараз некалькі целаў прывязу на базу. Так. Угу, почитаю далей зараз. По ідеі, амаль кожны на каладане мусіць у большай, мусіць у большай ці меншай ступені мець хоць адзін нейкія роднасныя сувязі з атрейдасамі. Ну, яны сціплыя. Чым атрейдасы скажем так, розніца паміж атрейдасамі і калі вы, ну, дарэчы, у фільме яны вельмі эмацыйныя, я вам скажу. Атрейдасы суперэмацыйныя ў фільме. Калі прачытаць кнігу, гэта людзі максімальна халодныя. Максімальна халодныя. Яны проста гэты самыя камяні. Вось. Давайте. Так, не-не-не, давай. Блин, не трымаўся парыраваць. Давай. Хоць сюды. Я значна мацней за іх. О, нейкі фінт з'явіўся, таму што першыню бачу, каб фінт рабілі ворагі. Давай. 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 Серьезно? Реально финт з'явився новий нейкий? Каб у станлок людей не уводить. Ай. Так, ладно. Нешта мне накидываюць нават. Гэта просто групоўка, якую я чысціў вельмі шмат разоў. Давай. Яны супер простыя для мяне. Типа яны реально не могуць мне нічога зрабіць. Таму што у мяне шчыты памацней. Не, ведаеце, што я не буду... Блин, дротик гэта. Яны нічога майму шчыту зрабіць не могуць. Ён мацней за тое, што яны могуць мне нарабіць. Як мінімум дальнабойныя іх чэлы. Вось гэта здаравяк зараз са сваім кулямётам. Просто нахрен ідзе. Вось за гэтага, дарэчы, у гэтым сусвеце ёсць мячы і ўвогуле зброя бліжняга бою больш прыярытэтная, чым дальнабойная. Таму што шчыты вельмі ультыматыўная рэч і прабіць іх вельмі складана. Зараз мы... Я, па сутнасці, рэальна вось за гэтымі целамі і прыйшоў, каб вы разумелі. Ой, не тое. Не тая штука. Позбираем крыві. Крывасіся. Так, мы крывасмока. Так, усё, мы тыя пакеты, якія з крывёй у нас есть, мы уже запомнили. Давайте заберем яшчэ тело. Трэба было бліжэй машину припарковать. Так, тело. Я просто реально только одно могу переносить одночасово. Берем тяжкі. Блин, я зараз подумала, что вялікі дом вялікі, тому что там бясконца нараджалі жанчыны. Жах-жах. Не. Вялікі дом, ён выключана тытул.
Піцу іх кідае. Не, піца ў нас кончыліся. Апошняя ў дастраннікі засталася. Дарэчы, хто прапусціў, можа быць, вы не былі, не было магчымасці паглядзець, вы не ведалі. У суботу мы гулялі у у кап Half-Life першага. Калі вы не глядзелі, вы можете паглядзець у запісе, ён ёсць на гэтым самым на Твічы. Вось. І калі я зараз не памыляюсь, зараз я хутенька пагляджу. Ну, блин, я не дапампаваўся, падаецца. Не дапампаваў, карацей, я вам яго на YouTube і прырываў загрузку яшчэ уначы сёння. Вось, ну ладно, тады я дазагружу сёння яшчэ на Half-Life 1, гэта на капны стрым. Мы поўнасцю прайшлі першы Half-Life, мы прасядзелі да першай гадзіны ночы, таму не дзіўна, калі вы не даглядзелі. Вось, калі вам цікава, можете паглядзець. Так, на гэтай базе, па сутнасці, нічога ў іх гэтых чалоў, нешта надзвычайнага не павінна быць, але лепей агледзець, таму што мала ли тут грошы ў іх дзесьці будуць. Ну, давайте, дротики, бяром. Ну, трошкі грошай ёсць, так, давайте забяром. Чаму я не даўлю ворагай машыны? Ну, складана іх давіць, калі яны сядзяць на базе сваёй. Што ім зраблю, калі я на базе? Але ж у гісторыі ўсё адно былі далёкія родзічы каралей, малодшыя галіны дынастыі і так далей, якія на падставе роднасці з каралём мелі прэтэнзіі на трон. І гэта за не больш, чым з 1000 год існавання каралеўскай дынастыі. А Атрейдысы колькі праіснавалі? Не, ну глядзі, я скажу, ну, зноў жа, мы тут займаемся спекуляцыяй. Вось, рэальна прям, ну, увесь час. Кніга проста пра гэта нічога не кажа, так? Яна просто нічога пра гэта не кажа. Але наколькі узгадваецца, нагадваю, ну гэта спойлер да гэтага самага, Атрейдысы насамрэч маюць родзічаў, так? Яны маюць родзічаў. У іх ёсць дзядзька, якога яны забілі і гэтак далей, карацей, гэта ўсё ёсць. У іх ёсць сувязі з іншымі нават вялікімі дамамі. Так, а чаму я... я просто так даўно не карыстаўся рызаком, што ён у мяне... не, гэта ёсць рызак, просто ён у мяне такі. Так, вось тут можна. Оп, разрэзаць. Всё. Даўно не карыстаўся. Вось, у іх хапае. У іх хапае, проста яны не на каладане. Але гэта тых, пра якіх мы ведаем, а астатнія проста не ўзгадваюцца. Яны могуць існаваць. Проста яны як бы і атрымаць сабе ў спадчыну гэта не могуць, таму што нашчадкам з'яўляецца Пол Атрейдыс. І, ну, калі Пола Атрейдыса няма, то хутчэй за ўсё гэта не дастаецца нікому, там, дзядзькі, цёцькі, гэта не атрымліваюць гэтага ў гэтым выпадку. А хутчэй за ўсё атрымлівае гэта ўсё імператар. Вось толькі імператар не змог бы скарыстацца гэтым надоўга. Разумееш? Ну, спадчынай гэтай. Па адной штуцы дзіця заводзілі кожнае пакаленне. Ну, я скажу зноў жа, гэта не было бы не дзіўна для Атрейдысаў. Атрейдысы вельмі сціплыя ў гэтым сэнсе. І гэта таксама не супер нешта ўнікальнае. Вось. Атрейдысы, рэальна, яны вельмі халодныя. Ну, яны на пачуцці амаль не здольныя. І гэта я кажу вам пра версію не з фільма, я кажу пра версію з кнігі. У гэтым даволі вялікая розніца. Таму што іх не вельмі... Іх быццам бы... Вось гэта... Халоднасць, як бы іх частка іх фішкі. Па сутнасці, у супрацьлегласць ім ёсць гарачыя харконіны, для якіх эмоцыі і жаданні вышэй за ўсё. Так што вялікая розніца паміж імі. Я думаю, ва ўсім гэтым, што Вялікі дом быў такім маленькім, вінаватыя Бен і Гесерит і іхнія таемныя планы. Ну, гэта таксама. Мы можам прыкручваць гэта ўсё, так? Ну, я проста спецыяльна абыходзіў гэтую тэму, так? Таму што мы можам шмат чаго дакруціць яшчэ. Ну, там волі на гэта шмат. А чаму мне так, што так шмат важыць? Я жа па сутнасці сваёй можа металы? Батарэйкі? Нешта такое. Хутчэй за ўсё так. Батарэйкі і металы. Так, больш нічога я такога не бачу. Вось ты таксама адпраўляеш сюды, ты таксама сюды. Грошай у іх, на жаль, шмат не было. Так, ну што там з маёй апрацоўкай? Ты ўжо працаваў? Ну так, гэта яно ж на 8 хвілін усяго апрацоўкі займала.
Нормально. Мы, может быть, зараз сабе арнітоптер зробім па новай. Так, арнітоптер. Крылы ёсць. Чаго не хапае? Вады не хапае. Ну, зараз з гэтым таксама разбяромся. Так. Цела. Давайте складзем сюды цела, якія мы здабылі, яны ў багі ўсе ляжаць. У гэты кантэйнер больше не памесціцца. Мне патрэбна ў руках адзін не трымаць. Ладно. У сэнсе я не магу. Няма электрычнасці. А чаму няма электрычнасці? У нас жа павінна быць на ўсё хапаць. Яны перабалансавалі электрычнасць у гульне, і таму мне не хапае. Я не разумею. Ну, давайте подключаем некоторые рэчы. Что з электрычнасцю ўвогуле? Мне падаецца, быў нейкі патч, атрымліваецца. Фабрикатор электрычнасці. Электрычнасці 594 з 1200. Это ж да халеры. Давайте гэты выключым. А колькі табе патрэбна? Альбо ты выключаны поўнасцю просто. Так, уключыць. 200 электрычнасці. Ну, яму павінна хапаць. Усё, цела адправілася. Нормально, працуем. Ну тут шмат чаго падключана. Хутчэй за ўсё, гэта для захоўвання базы. Можа, мне мой сябра нават гэта зрабіў. У яго доступ ёсць, можа быць, ён мог адключаць, каб захоўвалася энергія хоць трошкі. Альбо гэта я зрабіў такі разумна. Так. Ну добра, тады калі гэта ёсць, давайте мы адправім... Ну вады у нас за гэтага не дадалося, правильно? Давайте адправім на фільтрацыю ваду. Усю кроў, выбачаюся, ніякую не ваду. Кроў будзе ператварацца ў ваду. Усё, пайшла апрацоўка. Это займе пэўны час таксама. Мне патрэбна будзе вады колькі? Мне патрэбна будзе на... Мне засталіся толькі рухавік і генератор, калі я не памыляюся, так? Мне спатрэбіцца прыкладна 1200, 1450 вады. А у мяне ўсяго 500. Ну, яна зараз набярэцца. А мы пачнем будаваць арнітоптер. Забяром гэта ўсё. Кавалка арнітоптера. Збяром яго. Тое, што зможам. Нам не хопіць літаральна двух самых важных частак, але візуальна ён будзе гатовы. Так, дзе моя? Не тое. Дзе там мой? Где ты? Это будаўніцтва, а дзе для машин? Вось гэта ты. Wilding Torch. Падаецца ён. Так, сабраць. Дзе яно? Шасі. Першым ідзе. Добра. На шасі далей дадаем, як вы бачыце, гэта толькі самы каркас такі. На яго дададзім корпус. Дадзім... Так, крылы пайшлі. Патрэбна 4 штукі. І вось, візуальна, па сутнасці арнітоптера як бы гатовы. Праблема ў тым, што не хапае чым рухаць гэта ўсё. Это мы дададзім трошкі пазней. І пакуль гэтага чакаем, вады прыйдзецца пачакаць яшчэ. Ну, прям пачакаць. Мы можам яшчэ фільтры зрабіць, дарэчы, калі ў нас ёсць такая магчымасць. Не ты. Дзесьці водныя фільтры, якія можна паставіць у нашыя... Мы можам улавліваць ваду, можна здабываць з розных сродкаў, так? Мы можам нават з паветра яе здабываць, а гэтая вада развешана ў паветры, так? І мы можам нашымі пасткамі воднымі лавіць як бы з паветра ваду. Накапліваць. Назапашваць. Нагадваю, Форест, будзе у нас коптер з трупаў. Не, так не настолькі брутальна. Гэта як бы частка дзюны. Там за недахопа вады на гэтай планеце любы сродак вады у пашане. Вось, ён не абсурдны, як у The Forest, просто вар'яцкі абсалютна. Калі усяго навокал хапае, яны чамусьці вар'яцеюць там. Ну, сур'ёзна, як бы канібалізм звычайна з'яўляецца альбо за вельмі рэлігійных нейкіх мэтаў і рэальна захоўваецца як рытуал, альбо за неабходнасці выжывання, то бок не за недахопа ежы, ну, у такім выпадку. І гэта становіцца таксама звычайна таксама рэлігійным рытуалам. Але мы маем такі выпадак, што ў The Forest гэта хутчэй вар'янства нейка масавае, наколькі мы разумеем, таму што яны рэальна ператвараюцца ў пачварні гэтыя людзі.
А можа праблема з тым, каб атрымаць спадчыну ад Рейдысаў была ў тым, што ніхто не мог знайсці пярсцёнак пячатку ад Рейдысаў? Сумняваюся, малаверагодна. Ну, я думаю, што імператар мог сабе дазволіць такое, але глядзіце, хутчэй за ўсё імператар бы набліжаецца. Так, навальніца набліжаецца. Гэта самае. Імператар проста мог не забіраць, ну, скажем так, імператара цікавіла знішчэнне дома Атрейдусаў, а не яго тэрыторыі. Ён мог сказаць, што па тыпу, ну, гэта належала дому Атрейдусаў, мы падумаем, каму гэта аддаць. Вось. Ён не каб не ўзмацняць яшчэ Харконінаў, ён хутчэй за ўсё Каладан бы не аддаў Харконінам. Таму што Харконіны такія ж канкурэнты яму. Проста меншага калібру. Яны не настолькі папулярныя сярод простых людзей былі. Ну тут па сутнасці нам чакаць, пакуль гэта ўсё апрацуецца тут. А апрацуецца яно праз 2 гадзіны ажно, так што можна нават не спяшацца з гэтым. Так, тут, мне падаецца, вады сабралося. Так, вады набралося дастаткова нам на 1 кавалак. Нам нават на 2 кавалкі хопіць. Вада хутка ідзе. Нармальна. Бярэм, робім рухавік. На генератора нам крыху воды не хапае. Літаральна можа быць 5 хвілін пачакаць. Ну, нават, не, па хуткасці можна, хутчэй за ўсё, секунд 20. А уявіце сабе, карацей, танк. Кросовер паміж Хоббітам і Дюнай. Яны, карацей, на гэтым самым удар пярсцёнкаў, карацей, яны вяртаюцца назад не на арлах, а на чарвяках. Так, у нас, па сутнасці, поўны арнітоптар. Мы зараз яго зробім. Я дачакаюся, пакуль пройдзе навальніца, яна зараз павінна па нам ударыць дзесьці. Вось-вось. Зараз на мапе паглядзім, дзе яна там набліжаецца. Ну вось яна, бачыце, ідзе. Нас закране крыху зусім. Там краем яе. Вось. Калі яна пройдзе, я жадаю перабудаваць свой ангар зверху, бо літаральна з гэтым ангарам я губляю арнітоптары. Трэба яго змяняць. Вось навальніца, дарэчы. Бачыце? Набліжаецца. Зацягвае нябёсы і прям... Ну, мы самага краю яе. Усё сюды пад шчыты. А я пакуль займуся... Так, мне не хапае. А чаму я не магу ўставіць? У чым праблема? Яго просто не бачна, ён тыпу там унутры. Зразумеў. Усё. Праверка зараз арнітоптара будзе, ці я не забыўся штосьці. Так, усе запчасткі ёсць. Ніякіх модуляў адзін на арнітоптары не будзе абсалютна. Было бы варта хаця бы сабе нейкую, это самае, грузавы адсек зрабіць. А то там нічога ён перавозіць не можа. Давайте, можа быць... Можа, яны дадалі штосьці для транспарта? Тыпу, новыя тэхналогіі. Новыя тэхналогіі. Так, тут новыя транспарты дадаліся, але іх патрэбна па квестах рабіць. Ну, галоўны сюжэт праходзіць. Так, ну ладно. Ёсць што-небудзь грузавы нейкі для майго скаута? Rocket Launcher. Для багі хованка. Не, нічога новага такога няма. Ну ладно, шкада. Шкада. Зробім стары тады варыянт. Можа быць, у мяне ресурсаў на гэта будзе. Зараз сабе хоць грузавы адсек зробім для арнітоптара. Де ты быў? Сховішча, звычайны алюміній і вада. А звычайнага алюмінія ў мяне якраз такі не хапае. Ну ладно. Ведаеце што? Пабегаем, пастраляем. У мяне тут ёсць месца, якія я нічога з імі не рабіў. Што ў мяне ёсць увогуле? То, можа, трэба выгрузіць штосьці, а то ў мяне тут шмат. Рыштунак наш важыць проста даволі шмат. Можа быць, нешта згрузіць. Я нават не ўпэўнены. Не, мне падаецца, не. Ладно, халяр з ім. У Пола быў памерлы старэйшы брат? Не зусім.
Гэта не ў пола быў, памерла старэйшы брат. Так. Няма паліва, зразумеў. Я-то думаў, што я прапусціў. Так, а чаму я зверху ўвогуле вылез? Дзіўнік. Так, заправіць яго. Толькі 23. А ў мяне няма з сабой больш? Мне давайте з сабой возьмем яшчэ для паліва. Ячэек якіх. Вось для гэтага сховішча было бы файна свайму арнітоптару зрабіць. Таму што, па сутнасці, і гэта я без гэтага паліва... А, ну вось. Сярэдняга памеру яны, у мяне такіх завалялася. Давайте адразу нормально так набяромся. Яны з'ядуцца вельмі хутка. Так, я у сваёй базе забыл-то ўсё. Усё, знайшоўся. Арэгана ў нейкі рэжым берсерка перайшла. Ужо і трубы паліць. Не-не-не, не трэба кранаць, усё і так добра. Файна. Так. Добра. Заправілі. Всё, арнітоптер пайшоў. Цудоўна. Можа быць, варта было бы для яго бустер зрабіць замест гэтага. Так, я жадаў у сховішча злазіць. Тут нейкае пасяленне ёсць. Давайте яго пачысцім і яшчэ і грошай заробім за гэтага. Яны не павінны для мяне быць вялікай пагрозай. Паселішча. Зразумець бы, што з гэтага лічыцца гэтым паселішчам. А, вось гэта я хутчэй за ўсё кропка, бачыце? Давайте прысядзем недалёка. Ёсць чалавек паблізу. Чаму зараз пачаў неяк дзіўна вылазіць персонаж? Раней жа вылазіў ззаду заўсёды. Ой. Як цікава, ён скоча. А чаму я не магу яго сабраць? Ось, забраў. Усё. Оу, вітаю. Так. Добра, грошыкі. Я значна мацней за іх. Таму шчыты... З-за таго, што шчыты яны не здольны мне проста выбіць, я спакойна магу дабегаць да іх і ў бліжняй бойцы разносіць. Это не праблема. Але так не будзе працаваць заўсёды. Яны проста не здольны. Абсалютна нічога мне зрабіць. Мечнікаў у вас няма? Я мечнікаў не бачу. У вас толькі стрэлкі. І ўсё, так? Нават ты нічога не можаш зрабіць. Адчапіся. Так, нас цікавіць, у першую чаргу. Мы кроў будзем збіраць, абавязкова, з сабою. Як мага больш. Я бы узяў... Я буду абмежавана браць, я не ўсё буду забіраць з іх. Але, не, давайте, гэта ўсё можа быць карысным. Раней ці пазней. Не вельмі важна, гэта ўсё металы, гэта вельмі старое ўсё для мяне. А гэта не я. Гэта дзесьці гулец хутчэй за ўсё паблізу. Чуеце перастрэлку? Іншы гулец паблізу. Нотатка. Схаваў нашу долю у пячоры, як і абмяркоўвалі. Я ведаю, што мы абмяркоўвалі аб тым, каб падзяліць, але мне прыйдзецца гэта сказаць. Ілга схаваў сваю частку справ здзелкі, я згодны, але палова, не гаворачы за тое, каб проста сказаць нам, як ахоўнікі на нас зрэагуюць, калі мы з'явімся. Так, ну ладно, гэта мы ўсё яшчэ рызыкавалі, а ён быў у бяспецы. Ён можа забраць 25% і радавацца гэтаму. Гэта лепей за 10%. Ну добра, яны схавалі дзесьці ў пячоры, можа, паблізу нават. Так, гэта мы забяром. Грошы. Мне цікавіць грошы, але гэта насамрэч такая база мелкая, што я бы не спадзяваўся тут нармальны лут нейкі. Добра, што хоць штосьці. О, 124, ну вось. Вось і рэчы.
Have you any Audio idea what Jonik. that loudmouth Lazaro Fane is doing out at the old testing station? His toady was all over the Souk al-Asus, shooting his mouth off about how his boss was coming into a big supply of water. Enough for the whole sector, he said. Laz is always hatching some mad scheme or another. I think he imagines himself the king of the Kirab. Ha! King of the Kulons, more like. Там трошки спойлернае пытанне. Пытанне, калі твае пытанні ў межах першага фільма, ну, па выніках першага фільма, то ты, хто не глядзеў фільм, новы фільм, так, я вам раю пайсці і паглядзець фільм, а пытанні задавай. Я паспрабую не спойлерыць будучы фільм, ну, то бок, які будзе. Я буду расплывіста. Калі буду даваць адказы, то даваць расплывіста, альбо сказаць, што вось адказ будзе там, альбо я не ведаю яго, просто ёсць такая верагоднасць. Я ж не ўсе кнігі чытаў, так што у мяне таксама веда абмежаваны. Я не той, каб тут разбіраюся прям ва ўсім. Так што майце гэта на ўвазе, карацей. Вось, так што я думаю, можаш задаваць мегападзержкі, а хто баіцца спойлераў да першага фільма, вы бачыце, тут як бы гэта максімальна, скажем так, ну, не да першага фільма, нават, выбачаюся, да першых двух фільмаў, таму што яны, па сутнасці, па першай кнізе, яны закрываюць просто поўнасцю першую кнігу. Ось. Калі вы не глядзелі гэтыя два фільмы, то, ну, паглядзіце абавязкова. Сусвет цікавы. А ты задавай мегападзержкі, без праблем. Тут две пячоры, мне радар паказвае. Только не зусім разумею, дзе ўваходы. Вось схаваны адзін. Ён як бы не схаваны. Вось гэтая штука, якая зараз я толькі што разнёс, так? Гэта спецыяльная рэч, каб захоўваць ваду ў пячоры. То бок, каб рабіць сховішча, яны робяць, я забыўся, як яны называюцца. Яны, па сутнасці, яны робяць такую плёнку, якая закрывае пячору ад таго, каб выпускаць ваду знутры гэтай пячоры. Усё пабудавана навакол гэтага самага абароны. Оп, міна 10. Так. Вось, бачыце, такая плёначка, яна знутры, і нават прасвечвае трошкі, але за яе мы таксама можам... За таго, што мы не збіраемся тут хавацца ў гэтай пячоры, можна спакойна просто ўзяць ды знішчыць яе. Так, шчыт выключаем. І другая пячора яшчэ была дзесьці. Гэта, па сутнасці, адна пячора, гэта просто два ўваходы ў яе, усё зразумеў. Толькі што выбух быў, гэта выбух спайса. Трэба паглядзець, можа быць, мы спайса здабудзем трошкі. Калі паблізу. Ладно, я адсюль не бачу. Да і надвор'е такое, яно не вельмі далёка дазваляе глядзець. У прынцыпе, чаго я баюся, правильно? Оп. Арнітоптер. Выбух яшчэ застаўся дзесьці? Яго бачна? Не бачу. Хутчэй за ўсё ўжо слуп гэты спайса, ён знік. Візуальна яго віну. Оп. Новы гук. Это ж... гэта карабель збіла. Ладно. Можа быць, тады і не спайс там быў. Это яшчэ карабель тут збіла. Прызямліўся. Разбяром? Не разбяром? Давайте подлетим. Чарвяк літаральна паблізу. Блин. Может быть, и недобрая идея. Штосьці паспрабуем. Так, это з іншага боку падаецца. Не, вось нейкая панелька. Нормально. Штосьці... Тут... трохі спайса. Так. Гэта кінуць, гэта забраць. Гэта з сабою давайте. Рэампліфайер. Вось гэта прасцей адсюль забраць. Штосьці выкінуць яшчэ. Гэта не патрэбна. Хутчэй. Дакументы. Гэта не патрэбна. Стандартны меч не патрэбна. Гэта забіраем. Усё.
Здаецца, гэта самае асноўнае. Ладно, давайте, можа быць, яшчэ актуатар Хоцмана. Па-па-па-па-па-пам. Што-небудзь непатрэбнае выкідваем хутчэй. Гэта не патрэбна, гэта не патрэбна. Актуатары Хоцмана забіраем, усё, і валім адсюль. Не хапала чарвя яшчэ разлаваць. Выбух спайсу ці чарвяк пукнуў. Ну, чарвякі так, конечно, не могуць пукаць. Гэтыя. За асаблівасцей сваёй структуры, скажем так, адкуль яны ўвогуле з'яўляюцца. Я ўжо, па-моему, спойлерыў гэта. Для тых, хто каму цікава. Па-моему, я ўжо расказваў гэта. Калі не расказваў, то зараз не буду. Спрабую сённяшні стрым неяк паменш спойлераў да ўвогуле серыі кніг рабіць. Мінімальна, я буду як мінімум расказваць тое, што будзе, не будзе спойлерам для першых двух фільмаў. Гэта я лічу ўжо не спойлер. Калі вы не глядзелі першыя два фільма, зараз новыя, то я вам вельмі раю. Сама кніга ўжо 50-гадовай даўніны, нават больш. Таму, ну вы бачыце, як бы. Я лічу, калі вы зараз не на хвалі, то калі вы будете, вы яшчэ будете 50 год чакаць. Так. Што бы я жадаў? У мяне, усё яшчэ хацелася б, канешне, у арнітоптара зрабіць сховішча для груза. Таму што мала ли мы нейкія цяжкія рэчы будзем увозіць з яго. Я жадаў перарабіць сабе гэты ангар, таму што ён зараз вельмі дрэнны. З-за таго, што я ўзлятаю вертыкальна, ну і вось гэтае ўся поле адчыненае. Атрымліваецца, мой арнітоптар, калі поле гэта знікне, калі электрычнасць скончыцца, то ён падстаўляецца пад атаку, па сутнасці, надвор'я. Это вельмі дрэнна. Давайте перабудуем, можа. Я, можа, давайте зраблю так. Я зраблю ангар, каб ён выходзіў вось сюды, наперад. Так. Я магу гэта зараз спакойна зрабіць, мне падаецца. Калі патрэбна, я тут паблізу. Блин, што я так... я ж нагрузіўся, правильно, я рознага пазбіраў. Давайте пазгружаем усё. Чихнуў, дарэчы, таксама чыхаць не можа. Ён не зусім жывёла, ну, ён не чарвяк. Ну, як бы, караці, складана. Я не ведаю, як не спойлерыць. Ну, трэба патлумачыць, наколькі абсурдная гэта істота. Вось, каб было зразумела, я не думаю, што вам гэта вельмі чымсьці дапаможа, шчыра. Ён незвычайны, караці, гэта не чэрвь. Ён не такі зразумелы, скажем так, як падаецца. Так, давайте гэта ўсё павгружаем, просто што я пазбіраў. Так, гэта ўсё штукі, гэта ўсё адпраўляецца. Маніфест карабля, вось я не памятаю, навошта яно. Маніфесты карабля. Блин, навошта ко мне маніфесты карабля? Яны просто продаюцца, тыпу, добра, каб я ведаў. Ой, у мяне ёсць нават... Я ж там сабраў нейкі рэцэпт. Схему. Не, яна даволі простая. Не тое, каб важная. Добра. Батарэйкі скидываем усе. Батарэйкі шмат важылі. Можна было просто батарэйкі там скінуць у пустыне і ўсё і забіць. Так. Я выбачаюся, не прачытаў доўгае паведамленне. Так. Для каго паводле першапачатковага плану было прызначана прароцтва аб Лісан-аль-Гаібе? Выпрабаванні і знакі выглядаюць нейкімі занадта поласпецыфічнымі. Ведаць мову фрэманаў, яго навучыла маці. Гэта самае. Умеце насіць касцюм і правільна хадзіць. Ён вывучаў кнігафільмы і скарыстаўся логікай. Асядлаць шайку луда. Не кожны не фрэман справіцца, ды мой не кожны фрэман патрабуе падрыхтоўкі дакладна. Гэта спойлеры да кнігі, але не, ну, просто ў фільме гэта не... Калі ты не чытаў кнігу, то гэта самае, то ў кнізе гэта плюс-мінус усё ёсць. Ну, яно як бы... Глядзім. З чаго пабудавана ўвогуле легенда Лісан-аль-Гаіба, так? Лісан-аль-Гаіб гэта па сутнасці прыдуманая легенда Бене Гессеріт, якая была прыдумана яшчэ 1000 гадоў назад, так? Яна была пакрыху дадана і ўплецена для фрэманаў, так?
і як бы пакрыху яны як бы паверылі ў Лісана аль-Гаіба, так? Але гэта па сутнасці было яшчэ і Бена Гессеріта, Бена Гессеріт, так, для тых, я пачну, можа, лепей з таго моманту, таму што шмат хто не ведае, можа быць, з вас увогуле пра што гаворка, вам пофіг на спойлеры, так? Глядзіце, у сусвеце ёсць Бена Гессеріт. Гэта ордэн сясцёр, якія, у прынцыпе, кіруюць гэтым сусветам з цені. Я мегапазерскі, я цябе наганю, там шмат паведамленняў, яны вялікія, таму я, просто патлумачу сваю кропку гледжання і потым дачытаю твае паведамленні, добра? Вось. Бена Гессеріт кіруюць як бы гэтым сусветам з ценю. То бок яны уплываюць на сусвет, на парадак рэчаў скрозь тысячагоддзі. Для іх гэта нармальна. Яны могуць займацца тым, што дадаваць проста зручны інструмент на нейкую планету, як ідэю, нейкую зерне гэтай ідэі захоўваць на гэтай планеце, каб потым хтосьці скарыстаўся ёй. Так? І у іх ёсць самі Бена Гессеріт, адна з мэтаў, якія яны пераследуюць, яны жадаюць стварыць мутанта, скажем так. Мутанта Квізац Хадырача. Хадырака, як калі Квізак Хадырак, калі па-ангельску слухаць, то яны так вымаўляюць. Але я не ведаю арабскіх назваў, таму як бы яно можа быць адаптавана проста. Дык вось, яны як бы стварылі сабе вось такую ідэю. Ідэя такая, што ў гэтым сусвеце, а зараз на чым базуецца ідэя гэтага Хадырака, справа ў тым, што яны навучыліся, калі Бена Гессеріт, чалавецтва ў гэтым сярэднявеччы сваім, яны накіраваліся на тое, каб паляпшаць не машыны і тэхніку, а ў тым, каб паляпшаць чалавечае цела. Гэта стала асновай, скажам так, усяго. Чалавечай розум і яго цела сталі краевугольным камянём усёй цывілізацыі. У гэтым я бы асаблівасць сусвета Дюны. І вось атрымліваецца, што, напрыклад, ёсць тэхнікі Бена Гессеріт, гэта тэхнікі кантроля, поўнага кантроля цела. Гэта поўнасцю целесныя тэхнікі, якімі вучаць у гэтым ордэне Бена Гессеріт. І Бена Гессеріт хаваюць свае тэхнікі для сваіх жа сясцёр. Таму што яны могуць кіраваць, кантралюючы сваё цела, яны могуць кантраляваць ход гісторыі. Якія дзеці народзяцца, якое наступнае пакаленне будзе, як будуць навучаны наступныя пакаленні, чаму іх будуць вучыць і гэтак далей. Яны могуць уплываць і быць праваднікамі, правадырамі ў гэтым сэнсе. Пры гэтым ёсць ментаты, напрыклад. І гэта тэхніка ментатаў у развіцці свайго розума. Гэта тэхніка, якая даступна па тыпу больш шырокаму кругу, але ўсё роўна патрабуе вялікай трэніроўкі. Ментаты — гэта жывыя камп'ютары. Людзі здольныя прымаць складаныя вылічэнні ў сваёй галаве. І мы кажам не пра матэматычнае вылічэнне. Яны могуць прымаць лагічнае, як бы прымаць нейкія пэўныя рашэнні таго, што адбываецца, так? І прымаць правільныя рашэнні ў вельмі складаных сітуацыях з вялікай колькасці невядомых. Гэта тое, што на што не здольныя нават камп'ютары. То бок камп'ютары даволі дэтэрмінісцкія. Ментаты не зусім дэтэрмінісцкія, як бы чалавека-камп'ютары. Вось. Гэта шыішкі, скажам так. Вось. Яны могуць не мець дастаткова ведаў, але могуць прыйсці да правільных вынікаў усё роўна, не маючы дастаткова ведаў, што для камп'ютараў мала, складана, скажам так. Мы зараз маем LLM-кі, якія могуць такія рэчы падобныя імітаваць такую дзейнасць. Вось. Дык вось, што мы маем? І мы маем вось гэтыя две тэхнікі: поўнага кантроля цела і поўнага кантроля розуму. І звычайна ментаты — гэта мужчыны, а Бена Гессеріт — гэта жанчыны. Звычайна. Па ідэе, тэхнікам Бена Гессеріт можна навучыць мужчыну, а жанчыну можна навучыць тэхнікам ментата. Просто так вось супольства раздзялілася. Так, на вось такія рэчы. І справа ў тым, што ніхто не авалодаў двума тэхнікамі адначасова. То бок альбо адно, альбо другое. Гэта амаль немагчымая камбінацыя. Для таго, каб адтачыць сваё цела, і што жадаюць атрымаць Бена Гессеріт, яны жадаюць стварыць якраз такі чалавека, неважна якога пола, насамрэч, якога пола. Вось, жадаюць стварыць чалавека, які будзе валодаць абодвума тэхнікамі адначасова. То бок і поўны кантроль над целам, і поўны кантроль над розумам, так? У выніку яны накіраваны былі стварыць такое. Гэтая легенда і гэтая ідэя захавалася у гэтых самых, у фрэманаў.
у фрэмэнаў у выглядзе Лісана аль-Гаіба, вядучага таксама, ну, правадыра, які будзе ведаць, для чаго Бен Гесерит такі чалавек патрэбны, яны жадаюць, каб ён вывеў іх гэта самае, у залаты век, скажем так, у золотую будучыню чалавецтва. Вось такая ідэя Бен Гесерит. Адна з мэтаў іх. Это не адзіная. Астатнія для нас хаваюцца і таямнічымі з'яўляюцца для чытача кнігі, і мы не ведаем пра гэта. Мы ведаем толькі пра гэта, і яна важна для сюжэта. Вось. І у нас насупраць ёсць легенда аб Лісане аль-Гаібе, якая бытуе сярод фрэмінаў. Насамрэч, гэта перайначаная легенда, ну, ідэя Бена Гесерит. Яны проста наклалі гэта на чалавека, які прывядзе да фрэмінаў да будучыні светлай, не ўлічваючы будучыню ўсяго чалавецтва. Вось, то бок, у іх гэта ідэя, яна пакрыху змянялася на працягу шмат доўгага часу, але захавала асноўныя біты як бы гісторыі. У іх ёсць свая як бы тэхніка, нават препадобная маці, якая па сутнасці як бы Бена Гесеритка. Вось. Яны чулі пра Бена Гесерит, яны пакланяюцца Бена Гесерит. Ну, яны як бы чтуць іх як правадніца у сваю будучыню. То бок Бена Гесерит заклала на Аракісе такую рэлігійную бомбу, вось, якую можна скарыстацца, калі патрэбна. Вось. І гэта была ідэя, што толькі ордэн гэтым скарыстаецца, калі ордэну будзе патрэбна. Але вось тут ідзе ўсё не па плану. Таму што атрымалася так, што Пол Атрейдес атрымаў навучанне ад сваёй маці Бена Гесеритская, таму што яна, леді Джесіка, сама па сабе парушыла законы Бена Гесерит. Яна, па-першае, пачала Пола вучыць вось гэтай штуцы, яна нарадзіла не таго дзіцёнка, ну, гэта асноўна, насамрэч, яе здрада леді Джесікі для ордэна Бена Гесерит у тым, што яна нарадзіла Пола. Яна была павінна нарадзіць дзяўчынку. Это тое, што яна павінна была зрабіць. Але яна парушыла планы Бена Гесерит і ў выніку адкінула Бена Гесерит на бліжэйшыя 300 гадоў назад. Але яны, у іх планы заўсёды не на аднаго чалавека. Таму як бы у іх альтэрнатыўныя былі іх Квізац Хадыракі, гэтыя запланаваны былі іншыя варыянты. Таму гэта Пол проста непрыемны мутант, які не павінен быў нарадзіцца. Але Джесіка просто каб, ну, для таго, за таго, што яна любіць Пола, яна любіць свайго мужа, нават не мужа, яна яму наложніца лічыцца. Вось. Гэтага самага, ну, карацей, гаспадара Атрейдеса, як забыўся, як тату клічуць, лета Атрейдеса. З-за таго, што яна яго кахае вельмі моцна, яна, па сутнасці, пайшла супраць планаў Бена Гесерит. Яна навучыла Пола таму, што не павінна была вучыць, і калі іх адправілі на Аракіс, то атрымалася так, што як бы гэта не зусім тое, што жадалі Бена Гесерит. Але препадобная маці на ўсялякі выпадак праверыла Пола, каб, ну, ці здольны ён весці людзей наперад. Таму яна правела Гом-Джабар, праверка была для гэтага. Яна ждала ўпэўніцца, што ён не жывёла, і, магчыма, яго варта забіць адразу. Тыпу, нават калі ў яго хоць маленькі шанец з'явіўся кіраваць людзьмі, то лепей яго праверыць перад гэтым. Вось. Хаця яна ведала, што хутчэй за ўсё ён загіне. Ён не загінуў у выніку. Так. Нейкае занадта складанае выпрабаванне не стыкаецца з прызначэннем бяспекі сястры. Выпіць ваду жыцця і выжыць. Такое толькі Квізац Хадырак можа. Не, ваду можа жыцця выпіць не толькі Квізац Хадырак, гэта могуць зрабіць Бена Гесерит дастаткова трэніраваныя, што леді Джесіка зрабіла, яна выпіла гэтую ваду жыцця і перажыла гэта. Гэта не было ў фільме, але гэта было ў кнізе. Яна, не, пачакайце, у фільме таксама ж было. Яна выпіла ваду, яна перажыла гэта выпрабаванне. Ну ладно, карацей, гэта было ў кнізе. Гэта дакладна было ў кнізе. Спачатку гэта зрабіла яго маці, а потым зрабіў Пол. Вось. Такое толькі, то бок не толькі ён, а потым яшчэ і быць ажыўленым вясной пустыні. Ой, як зручна. Там не зусім так. Не яна як бы яго ажывіла. Гэты момант трошкі ён змазаны ў фільме, таму што яны спрабавалі вельмі доўгі працэс умясціць у 15 хвілін фільма, там 20. Ось, гэта недастаткова для таго, каб легенда аб Лісане аль-Гаібе, па сутнасці, яны проста нават пачалі карыстацца, леді Джесіка і Пол пачалі выкарыстоўваць фрэмэнаў і трохі нават змяняць іх рэлігію. Яны пачалі змяняць яе пад сабе.
Яны пачалі дадаваць у яе элементы, карыстацца нейкімі знакамі рэлігійнымі, каб потым змяніць і падпарадкаваць іх сабе. Атрейдысы не добрыя людзі. У фільме яны значна дабрэй. У кнізе яны не такія ўжо злы, тым больш што часта мы ад іх твару як бы назіраем за падзеямі, але яны вельмі з халодным разлікам усё робяць. Вельмі падрыхтаваны. А дзяўчынка была павінна ажаніцца з гарконамі, і іх дзіцёнак павінен быў стаць дзіцёнкам прароцтва. Так, то бок, па сутнасці, Пол — гэта неправільнае пакаленне. Наступнае пакаленне павінна было прывесці да квізацкага драка. Толькі яны атрымалі мутанта, Пола Атрейдеса, які не квізацкага драк. Ён ад аднаго крока, ад аднаго пакалення блізкі да квізацкага драка. Ён не тое, што не тое, што ведаю, з ім не ведалі, што рабіць, сёстры не ведалі, што рабіць. Таму што ён увогуле не запланаваны, а ён ужо пачынае рабіць рэчы, якія, ну, яны не хацелі. Так, да таго, як леді Джесіка праходзіць ейнае выпрабаванне, пытанняў няма, але які быў першапачатковы план. Бяздзетная сястра, патрапіўшы на Аракіс, нараджае сына, які зможа прайсці выпрабаванні на Лісана Аль-Гаіба. Не. План быў, глядзі, Лісан Аль-Гаіб — гэта па сутнасці прыдумка фрэмэнаў. Гэта не тое, што закладвалі сёстры. Сёстры закладвалі выключна чалавека, якога патрэбна абараняць, які можа быць важным. І яны гэта пакінулі проста так. Усе рэлігійныя прадустаноўкі скарысталася леді Джесіка і перайначала для сябе. Вось, гэта быў не план. План быў пакінуць зачэпачкі, за якія можа сястра, калі нейкая сястра трапіць у небяспеку, ёй патрэбна будзе за гэтым скарыстацца для планаў потым, то яна можа імі скарыстацца. Вось. Планаў, што леді Джесіка перажыве атаку гарконінаў, не было. Планаў таго, што леді Джесіка трапіць да фрэмінаў, не было. Плана таго, што леді Джесіка пачне карыстацца падрыхтаванымі схемамі Бена Гессеріт, таксама не было. Леді Джесіка поўнасцю сарвала ўсе планы. За гэта яго ордзен ненавідзяць. Ось. Ці мусіў квізацкі драк быць яшчэ Лісанам Аль-Гаібам? Гэта адно і тое ж, я ўжо адказаў. Ну, гэта па сутнасці адно і тое ж, проста змененае з пакаленнем. Ці мусіў Лісан Аль-Гаіб быць яшчэ квізацкім дракам? Не, гэта легенда аб адным і тым жа, проста пераблытаная за пакаленняў. Ось такое. Так я маю на ўвазе будучы мужчынай выпіць ваду. Не, гэта па сутнасці, глядзі, гэтае ажыўленне, гэта не зусім так. Там, па-моему, гэтага моманта, не, можа быў. Дай-ка я ўзгадаю. Ён нешта падобнае было, але ў мяне зараз насамрэч фільм больш уплывае на мою памяць, таму я табе не адкажу. У маей галаве гэта прыкладна было больш паступова. То бок, па сутнасці, гэта яны, каб гэта самае. Мне падаецца, у кнізе гэты момант поўнасцю прапушчаны. То бок, ну, такога не было. Я магу памыляцца. Ён праходзіў выпрабаванне, ён змог адфільтраваць ваду жыцця, і ён даказаў гэта. Але для квізацкага драка гэта было не абавязкова. То бок, і гэта доказ быў для фрэмэнаў, каб і фрэмэны паверылі у Лісана Аль-Гаіба, што ён сапраўды з'яўляецца адначасова прыпадобнай маці, таму што гэта дастатковы для іх доказ. Тыпу, гэты чэл адолеў тое, што можа зрабіць толькі прыпадобная маці. А гэта мужчына, і гэта немагчыма для іх. Вось, гэта было хутчэй для таго, каб хіснуць фрэмэнаў на свой бок. Каб яны паверылі ў яго, як у Лісана Аль-Гаіба. Для квізацыі драка гэта абсолютна ўсё не патрэбна. Просто не патрэбна, гэта абсолютна не патрэбны крок. Я хацеў перабудаваць верх базы. Таму гэта ўсё гучыць як лор Вахі. Лор Вахі, я думаю, Вархаммер вельмі наткняўся Дюнай. Я вельмі думаю, што ён наткняўся Дюнай. Я думаю, у вялікай колькасці. Так, дзе у мяне будаўнічы гэты быў? Ось ты. Давайте гэтыя сцены тады разбурым. Я зраблю просто вылет у бок. Цудоўна. Я падаецца лішняе нават. Не, гэта ўсё нормально. Так, зробім вылет у бок, вось сюды. І просто зверху потом прыбяром... Так, мне спатрэбіцца зараз. Тут шчыт паставім. Божух, як я даўно гэта не рабіў. Я нават у гульне, калі гуляў, я гэтага не рабіў часта. То бок я зрабіў адзін раз, і ўсё, і забыўся. А дзе гэты шчыт? Special? Не. Тады не тут павінна быць. У базовых? Не тут. Да ладно, ну не тут павінна быць.
Асвячэнне, дэкарацыі. Не, гэта ўсё не тое. А дзе ты было? А, вось яны. Што табе для пенташчыта патрэбна? Сталь. Для сталі не тое, каб шмат чаго патрэбна, па-мойму. Для сталі нам патрэбна... Блин, не, давайте зайдем на базу. Паглядзім. Жалеза і сталь вось. А, ну па сутнасці не, я гэта лёгка магу зрабіць. Хоць трошкі. Калі полова сястра ажанілася б з тым Харконінам. Так, пачакай, полова сястра. Гэта мы кажам пра другую кнігу ўжо. Так. Калі полова сястра... Ну, мегапазерскі, мы кажам пра Алію. Так. Ты пра Алію, якой няма ў фільме. Пачакайце-ка. Алія ёсць у фільме? А, яна з'яўляецца там пазней, што ли? Можа, у другім фільме яна з'яўляецца... Не, пачакайце-ка. Мне ўсё, у мяне заблыталася, што было ў фільме, што не было. Мы пра Алію кажам, так? Ну, мегапазерскі, я ў цябе пытаю. Ну, я зразумеў так, што сястра, патрапіўшы на Аракіс, мусіла заняць у прароцтве месца маці Лісана Аль-Гаіба. А, не, глядзі, мы кажам пра сестру, якая тэарэтычна магла нарадзіцца, ну, то бок, замест Пола, то бок тая дзяўчынка, якая павінна была быць, ну, замест Пола, так, вось пра яе, якая так і не нарадзілася, так? Вось. Яна павінна была, так, яна была павінна быць, ну, на Аракіс яна магла не трапіць. Проста сёстры ўжо змянілі свае планы, калі нарадзіўся Пол. Хутчэй за ўсё іх адправілі на Аракіс. Глядзі, справа ў тым, што іх хутчэй за ўсё адправілі на Аракіс якраз такі з-за таго, што Пол нарадзіўся. Я думаю, гэта была адна з верагоднасцяў, таму што імператару не патрэбны дом. Лета Атрейдес вельмі папулярны. А яго сын будзе хутчэй за ўсё яшчэ больш папулярным. І таму імператар вырашыў пазбавіцца ад дома Атрейдесаў. Дом Атрейдесаў памёр хутчэй за ўсё з-за таго, што Пол нарадзіўся. Вось такое маё меркаванне. Таму ты зараз кажаш пра верагоднасць падзей, дзе, ну, гэта хутчэй за ўсё пайшло не так. Але, што цікава, вось гэтая гульня пабудавана якраз такі на тым варыянце, дзе гэтая дзяўчына якраз такі нарадзілася патэнцыйна, і Пола ніякага няма. Але вайна ўсё роўна, Атрейдесы былі адпраўлены на Аракіс, і ўсё роўна падзеі адбыліся так жа сама. Але мы зараз займаемся, ну, па тыпу верагоднымі падзеямі. То бок, па сутнасці, нават гульня заходзіць на тэрыторыю, дзе гэта магло адбыцца, а магло не адбыцца. Ну, можна і пра Алію, але ў пытанні пра Харконіна гэта можа быць і проста абстрактная сястра. Ну, тэарэтычна, ну, я думаю, што вось такім чынам. Ну, тое, як я апісаў. Я так гэта ўяўляю сабе. Проста, напрыклад, гульня заходзіць на зусім іншую тэрыторыю, на мой погляд. Яна бярэ варыянт, дзе... Я не ведаю, што я раблю, я проста размаўляю зараз. Ось. Я зараз... Я думаю, што, па сутнасці, хутчэй за ўсё так бы адбылося. Гэта адна з прычын, чаму ўвогуле іх адправілі на Аракіс, таму што занадта дом Атрейдесаў пачаў набіраць папулярнасць, а Пол Атрейдес прадстаўляў пагрозу для імператара. Таму што ён мог стаць на месца імператара, што ў выніку як бы і адбылося. Гэта не спойлер для першых двух фільмаў, таму што гэтым скончваецца. Як бы другі фільм. Так, што я раблю? Я жадаю, я перабудоўваў перад, так, базы, а мне пенташчыты патрэбны былі, ўсё. А для пенташчытоў патрэбна больш сталі, гэта рэсурс, які я амаль не здабываў вельмі доўга. Жалеза мне патрэбна, ў першую чаргу. Так. Варта было бы, дарэчы, проста на машыне праехацца, машына здабывае значна эфектыўней, гэта ўсё. А тая сястра, што трапляе на Аракіс, гэта сястра ордэну Бен Гессерит. Сястра, якая трапляе на Аракіс. Мы зараз кажам пра гэтую абстрактную, якой не здарылася, так? Яна, ну, тыпу, яна павінна была быць падкантрольная ордэну. Гэта было вельмі важна.
Яны жадалі сабе яшчэ адну сястру Бена Гесерит, якая будзе паслухмяна, выканае тое, што яны жадаюць. І ад Харконінаў народзіць сабе наступнае пакаленне і зробіць крызацыю Хадырака. Неважна, карацей. Гэтага чэла, які быў патрэбны танк Бена Гесерит. Ну, ўсё яшчэ здабываецца? Сервер лагае, альбо што? Гэты камень павінен быў разваліцца ўжо даўно. Што за халера? Давайте з нашага боку пад'едзем. О, вось гэта павінна было адбыцца. Гэта павінна быць даволі шмат жалеза, павінен быць у парадку. Надоўга. Вось, дарэчы, наконт здабычы ресурсаў. Зараз я здабыў да халеры жалеза. Каб вы разумелі. То бок здабыча, ну, я хоць і карыстаюся эфектыўнымі ресурсамі, але, ну, там, інструментамі эфектыўнымі вельмі. Але шмат у якіх выжывачах праблема ў тым, што вы, па сутнасці, нічога не набываеце. Так, пачакайце-ка. А, я не выгрузіў. Блин, я таки думаю, чему я железо не могу. Так, с баги выгружаем железо. О, я трупы нават не выгрузился. А, так, правильно, у меня ж там места не хапило. Все, памятаю. Я спрабую ўсё растлумачыць, а выніку ўсё больш заблытваецца. Адбылося крыху непаразумень. Давай так, у нас ёсць Алія, і давай, не ведаю, паклічам яе не пол, ну, по тыпу яна павінна была быць замест пола. У яе імя, дарэчы, ёсць, просто што я не памятаю яго. Яно ўзгадвалася ў кнізе. Яны збіраліся, яны далі ёй імя. Блин, вады няма. Зноў праблема з вадою. Калі у нас апрацуецца цела, яшчэ праз 15 хвілін доўга не жадаю чакаць. І навальніца яшчэ набліжаецца, прыйдзецца сядзець на базе. Так? Альбо хаванца дзесьці па дарозе, чаго я не жадаю. А дзе навальніца-то? Яна ж набліжаецца. Дзе мой датчык навальніцы? Не? Няма. Слухайте, давайте зробім невялічкі перапынак. Мегапазерскі, напішы тлумачэнне сваё, паспрабуем нейк разабрацца, што ты маеш на ўвазе. Вось. А я зраблю невялічкі перапынак на некалькі хвілін. Зноў жа паснедаю, таму што ўсё у тых самых у наладжванні стрыма ўся раніца прайшла, таму у выніку як бы ўсё згублена. Я вам зараз запушчу рэкламу, каб нас адцапіўся Twitch, а мы уходзім на перапынак. Зараз буду.
Я вярнуўся, у нас рэклама таксама скончылася, і адна з Twitch адчупіўся яшчэ на 55 хвілін. Добра. Мегапазерскі, я зараз чытаў, ну пакуль еў, я чытаў, што ты пішаш, глядзім. Я зачытаю зараз гэты каментар. Вось ёсць Пол, ёсць нейкая абстрактная сястра Алія. І вось тут самае вельмі важны момант. Алія не абстрактная сястра. Па падзеях кнігі яна нарадзілася бы яшчэ у сярэдзіне, пад канец першага фільма. Ну ладно, не пад канец першага фільма, у пачатку другога фільма яна бы нарадзілася. Яна не абстрактная, яна прям існуе. І вось твоє, ну, наше непаразуменне якраз таки расце з таго, што я кажу пра тую дзяўчыну, якая павінна была нарадзіцца ад Джесікі замест Пола, і Алію, якая рэальна нарадзілася і рэальна існуе ў гэтым сусвеце. Просто ў фільме яна не так і не нарадзілася яшчэ. Вось, яна павінна была, яна вельмі важны персонаж. І яна ўплывае на рашэнні, якія прымае Пол нават падчас нападу на імператара. І яна ўдзельнічае. Ведаеце, што гэта маленькая 3гадовая, там 4гадовая дзяўчынка робіць падчас таго, як яны штурмуюць імператара. Яна збірае кроў з трупаў. Вось чым займаецца Алія маленькая 3гадовая. Вось такое. Калі вам было цікава. Так што не, яна як бы рэальная. Пра Алію мы кажам пра рэальную. А ёсць не Пол. Вось гэта не Пол, Поля, карацей. Вось гэтая Поля, якая павінна была нарадзіцца замест Пола Атрейдаса. І на якую былі планы у Бене Гессерит. А Алія гэта пачвара для Бене Гессерит. Яна поўная пачвара. Чаму не буду тлумачыць, таму што гэта яшчэ хутчэй ўсё будзе ў фільме потым. Калі б магчыма, ім будучыні Аліі гэтых Харконнена жаніліся, бо іх нарадзіўся бы першапланавы Квісат Хадэрак. Тут ёсць праблема з таго, што для Бене Гессерит якраз такі Алія з'яўляецца пачварай. Алія ў другім фільме з'яўляецца, але яшчэ не нарадзілася, дарослая ў відзенні будучыні. Фільм тут перайначвае, ён выкідвае гэтага персонажа, таму што інакш патрэбна было бы яе лінію сюжэтную дадаваць у фільм, а хранаметража ніякага бы не хапіла. І так гісторыя па тыпу сціснутая даволі. Яна расцягнутая ў часе як бы. Як кніга пабудавана, яна робіць усё з таймскіпамі. Па сутнасці, кожная глава гэта таймскіп на некалькі гадоў, на месяц, на паўгады, на некалькі дзён. Мы не ведаем, колькі, разумееце, у фільме, напрыклад, калі паглядзець, Атрейдасы, па сутнасці, прыляцелі на Аракіс, на іх адразу напалі. Насамрэч, яны там кіравалі нават. Яны кіравалі і пэўны час на Аракіне, і потым толькі на іх напалі Харконнены. Проста яны не паспелі замацавацца. Вялікія глісты гэта хто? Гэта рыба. Усё, я больш тлумачыць нічога не буду. І я не схлусіў, для тых, хто ведае лор, я трошкі гэта самае, я трошкі спрасціў гэта. Не Мурена, не-не-не. Не-не-не, не ўсё так проста. Вы хрена з два вы здагадаецеся, калі адказа ведаць не будзеце. Не, ну калі так будзе ачмурена. Не, ну калі так будзе прасцей разважаць, і гэта не змяняе ход думак, можа ўзяць замест абстрактнай сястры канкрэтную Алію. Просто у Аліі ёсць асаблівасць, якую мы не можам ігнараваць. Разумееш, мегапазерскі. Для цябе, з-за таго, што ты не ведаеш, пра што я кажу, для цябе гэта падаецца непрынцыповым, для мяне гэта прынцыпова, таму што я ведаю асаблівасць Аліі. Гэта вельмі важна ў разважанні гэтым і па магчымых варыянтах. Алія просто не можа быць. Тая Алія, якая нарадзілася, вельмі важна, як яна нарадзілася. Яна незвычайная. Зусім незвычайная. Яна не можа быць Квізат Хадэракам. Ну, па тыпу ад яе не можа нарадзіцца Квізат Хадэрак, таму што Квізат Хадэрак гэта не пачвара, а Алія пачвара. Ну, калі так тлумачыць у тэрміналогіі Бене Гессерит, то вось мы маем, што маем. Вікі кажа, што гэта жывёлы. Ну, Вікі не зусім памыляецца. Яны як бы жывёлы. Планктон таксама жывёлы, калі што, каб вы ведалі. Так, я пракаціўся, просто зрабіў кола, але я насамрэч, у мяне быў план. Давайте пойдзем, можа, па сюжэце. У мяне, па-моему, нават галоўны квест быў. Яго паробім. Там просто мы грошай заробім, і, можа быць, выплацім падатак імператору, а то я ўсё яшчэ яго не выплаціў. Хутка па маю задніцу прыйдуць. Так,
Па-па-па-па-пам. А дзе былі галоўныя квесты? Гэта вось яны, падаецца. Не? Знайсці фрэмінаў. Канец, эпілог. Чакаць кантакта. Добра. Шакал нейкі. Гэта вось кніга асасінаў. Вось мы зараз выконваем загады там на забойство, карацей, выконваем. Гэта наш галоўны квест. Падзенне Мітры. А што такое падзенне Мітры? Што за квест такі? Мне нейкі квест трекаецца? Вось он. Згублены груз. Так, іх атакавалі ў транзіце. Перавозчык спайса нейкі. Давайте пойдем разведаем. Скарыстаемся. Я базу не... Я трындзеў, базу не дабудаваў. Давайте яшчэ сталі у нас павінна было з'явіцца, правильно? Жалеза шмат. І яшчэ пераробім сабе. Не той парадак. Так. Няхай сталь перарабляецца. Адправім жалеза, якое мы здабылі. Добра, калі б з Аліі не сталася тое, што сталася, і нарадзілася б не Алія. Калі б яна была, па сутнасці, вось не полом, так, то гэта ўсё па плану Бена Гессерит. Я думаю, што Бена Гессерит, хутчэй за ўсё, яны бы ўзялі бы яе ў орден, яны бы яе трэніравалі, яны бы навучылі яе таму, чаму жадаюць, і ад яе яна павінна была бы свой генетычны код скласці з домам Харконінаў. І у выніку на выхадзе атрымаць сабе эквізацыі дырака, якога яны будуць кантраляваць поўнасцю, таму што ў іх былі планы на гэта таксама. Просто гэта развалілася ўсё на пару пакаленняў, тыпу, уся ідэя. І таму ім прыйшлося, яны перабудавалі свае планы. Вось і ўсё. Канец. Так, вось такі вылет мы зробім для нашага арнітоптера. А чаму ён не... Так, я нешта не тое зрабіў. Я яго не пабудаваў, Всё, вось зараз. А верхнюю частку мы наадварот забудуем нейкім гэтым самым камянём. Так, прыгожая яка, вы глядзіце. Оп, ладно. Я забыў выкарыстаць... Я забыўся, што я змяніў сабе шчыты. У мяне мой не шчыт там, па тыпу штука, якая запаволівае мой рух. Я забыўся, што мне патрэбна ім карыстацца. Актыўна. Памятаеце ў фільме Антыгравы, вось гэты, на якіх карысталіся Харконіны? Вось гэта ў мяне ёсць. Але я забываюся карыстацца, таму я зараз буду лячыцца. Так, гэта мне знесці. Ён пашкоджаны ўжо. Знішчыць. Усё поўнасцю знялі яго. Мы пабудуем... надвор'е. Хвіліна ёсць у мяне на той, каб пабудавацца. Не, гэта не тое, што мне цікавіць. Дах мне патрэбна нейкі. Давайте пад ухілам. Был такі вось. Так, ты у нас будзеш тут. Як вас разварочваць-то? Альт. Вось так. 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 Это пакуль толькі схема, гэта не пабудаваная. І мы зробім края. То што я просто так буду. Оп. Потым хутчэй... Так. У мяне толькі хвіліна, правильно? Мне няма тут часу прыкідвацца. Мне насамрэч патрэбна вельмі хутка будаваць, а то мне зараз арнітоптер гэты, не знясе, але пашкодзіць нармальна, так мне прыйдзецца яго яшчэ рамантаваць. Наваливаецца зараз прям. Колькі засталося? Яна прям зараз па нас ударыць. Вось жа халера, мне зараз арнітоптер пашкодзіць. Так, давайте дах паспрабуем пабудаваць прямо ў працэсе. Прям над арнітоптером. Просто каб яму менш пашкоджанняў было. Добра, што рэсурсаў хапіла.
Святла бы дадаць яшчэ ў гэты ангар, а то тут цёмна. Усё. Ну, нормально. Орнитоптер, ты не вельмі моцна пашкодзіўся. Крышачку, але ўжо пашкоджанне ёсць. Нягледзячы на тое, што там не лятаў амаль. Ну і што, дадаем святло і паляцім па квесту. Там фурнітура. Можна дадаць святло ў падлогу, альбо падвесіць, па-моему, просто лётаючыя былі нейкія. Вось такая лётаючая паветры. А, блин, а што яно так далёка? Высыня, гэта на Control. А можна бліжэй да сябе, а? Я не памятаю, як гэта працуе. Тыпу яна вось так будзе падвешана ў паветры. Я не тое, што я ожидаў бы. У падлогу у столь. Але ў столі я пакуль не магу рабіць, у мяне такіх супертэхналогій няма. Давайте вось так хаця бы асвятлім. А тут цёмна. Блин, я ж... Я забываюся, што мне патрэбна іх як бы прям пабудаваць. Так, і у падлогу яшчэ ўбудуем святла. Тут ось лінію невялічку зробім. А цяпер вяртаемся да іншай сястры. Да іншай давай называй па імёнах. Не іншая, не гэта, а калі ласка канкрэтную сястру. Вось імя. Таму што іншая зараз я не ўпэўнены, пра якую іншую ты кажаш. Вось вельмі канкрэтыка патрэбна. Вось. Я не супраць, але мы зараз зноў пойдзем просто не па той галіне. Я зразумеў так, што паводле праграмы забеспячэння бяспекі сёстры ордэна Бена Гесерыт, сястра ордэна Бена Гесерыт, патрапіўшы на Аракіс, мусіць заняць у прароцтве аб Лісан аль-Гаібе месца маткі Лісана аль-Гаіба. Не абавязкова. Но гэта адно з прароцтваў было. Это тое, што можна было карыстаць. Падыход Бена Гесерыт да вырашэння такіх праблемаў, яны не канкрэтныя. У гэтым прыкалдэс. Яны размытыя. Яны нічога нікому не абавязаны. Яны гучаць як гучаць. Тыпу, блин, нешта яны святла не даюць ніякага. Лухта нейкая, а не святло. Ну ладно, давайте хотя бы так. Я трошки непрызвычайна наперад вылетаць. Так, зразумеў, мне патрэбна яго больш зрабіць, этот ангар. Задніца нейкая. Ён просто падымаецца, калі наперад цісну, ён падымаецца ўверх, і мне ангар патрэбна больш зрабіць. Так, ну як мінімум вылет з яго. На паверха яшчэ адзін. Давайте тады мы зробім наступнае. Вось гэта разбурым. Так. Зробім, можа быць... Мне просто літаральна паверх па сутнасці патрэбны адзін. І мне хопіць месца. Так, гэта мы знясем і па-новаму пабудуем. Так, а дзе я яго знаходзіў зараз сам? Вось яны. Так. Што? Што ты робіш? Ён будзе чапляцца да бліжэйшага. Так, давайте не тое. Мы зробім па-іншаму. Мы дабудуем сцяну спачатку, а потым ужо займемся. Так, не той стыль. Я жадаю іншага стыля, каб яно выглядала. Так, не тое, вось так. В прынцыпе, добра было бы прямо зверху пабудаваць просто радок яшчэ адзін і з ім разбірацца. Давайте з гэтага і пачнем. Это ўсё ідзе нахрен? Забыўся, што, у прынцыпе, у паветры тут нічога не вісіць. Бачце? Уся столя валілася. Так. Ты? І гэта яшчэ ў мяне маленькі арнітоптер, каб вы разумелі. Гэта самы маленькі варыянт, гэта скаут. Ёсць грузавыя арнітоптеры. Ёсць баявыя арнітоптеры. Так, гэта не тым бокам. Не, ўсё нормально. Усё тым бокам. Зараз прачытаю, я трохі. То бок, калі трэба, яна магла і сама стаць Лісан аль-Гаібам. Не, Лісан аль-Гаібам яна бы не стала, але яна бы магла скарыстацца часткай прароцтва. Што, тыпу, ад яе нарадзіцца дзіцёнак.
Лісан Аль-Гаіб. І тады бы ўсе насіліся бы з ёй, як з маткай Лісан Аль-Гаіба, яна, можа, потым бы саскочыла. Альбо, ну, разумееш, гэта экстрэнная... Яна скарысталася экстрэннай гэтай самай. Гэта было на крайні выпадак, тыпу штукай. Просто з-за таго, што ў яе рэальна быў крайні выпадак, і яна была, па сутнасці, не падпарадкоўвалася гэтаму самому Бене Гессериту ў гэты момант. То бок, ну, поўнасцю забіла просто на Бене Гессерит поўнасцю, абсалютна. Вось, і клапацілася толькі аб сабе і аб поле. То яна скарыстала на поўную катушку, ўжо поўнасцю просто скарыстала ўсім, што можна было з таго, што падрыхтавалі Бене Гессерит на потым. Вось прыкладна так і атрымалася. То бок, гэта просто, тыпу, агент, які поўнасцю пачаў... Ведаеш, тыпу, як шпіён, які бы пачаў выкарыстоўваць поўнасцю рэсурсы свайго агенства ў сваіх асабістых мэтах. Гэта, па сутнасці, як бы парушэнне правілаў і жаданняў Бене Гессерит было. Яна забрала не частку рэсурсаў, частку прароцтва, яна забрала ўсё, просто ўсё, і перарабіла пад сваё жаданне, пад свае неабходнасці. Замест таго, каб узяць трошкі кавалак там, напрыклад. Таму што прароцтва недакладнае. Прароцтвы любая Бене Гессерит магла бы скарыстацца гэтым прароцтвам. Ось. Яна магла не стаць нават маці. Гэта магла быць нават не супертрэніраваная Бене Гессерит скарыстацца. Важна было бы, каб часова даць падтрымку фрэмінаў, нечаканую падтрымку фрэмінаў да вось іх, па сутнасці, да Бене Гессерит. О, я прыдумаў. Я зраблю... тут хутчэй за ўсё паловы такой нармальна не зрабіць. Я жадаў бы вось такой абрэзаны трошкі варыянт пакуль зрабіць. Толькі мне патрэбна, каб яно выглядала яшчэ, ну, нармальна, правильно? Таму я зраблю вось так. Некага не прыгожа, не, давайте. Там быў адлюстраваны гэты варыянт. Вось гэты. Вось так. І дзесьці палова сцяны, па-моему, была, якой я магу, па сутнасці, скарыстацца для гэтых мэт. Так, вось палова сцяны. Неяк, ухта, не супадае, мне не падабаецца. А ёсць нешта прям трапнае. Для дахаў нічога такога не бачу. Ну і халера з ім, давайте, можа, так не буду рабіць просто. Што мне тут прыгожваннем займацца, правильно? Кажу, я жадаю вельмі перабудаваць поўнасцю ўвогуле базу. Ёсць такое жаданне. Зрабіць яе нешта, падумаць над дызайнерскімі рашэннямі сваімі. Яшчэ раз. Так, і вось зараз вось у гэты праём я магу паставіць сабе пенташчыт. Оп. Гатова. Пенташчыт ёсць. І зараз дзюрка толькі ў даху. Так, зараз дзюрку гэтую закрыем. І такім чынам у мяне не будзе менш шансаў, што мяне знішчыць арнітоптер, калі штосьці пойдзе не так. Напрыклад, калі ў мяне не будзе некалькі тыдняў. Можна будзе спакойна. База будзе развалівацца па крыху, і у мяне будзе яшчэ час, хаця бы не знікне гэты арнітоптер. Таму што арнітоптер вельмі карысная штука, хаця бы, ну, вось гэты скаут, які ў мяне ёсць. Вельмі зручна. Зараз пойдзем квестик рабіць. Ну, на ўсход прям. Вы паглядзіце, ну, якая прыгажосць. Кайфово, мне падабаецца. Я быццам бы так планаваў. Не, насамрэч не. Я не кажу, што гэта не жывёлкі, ой, ну. Просто я кажу, што планктон таксама жывёлкі. Спойлер. Я не буду тлумачыць, я не буду удакладняць. Калі вам цікава, вы можете пагугліць, паразабрацца ў цыкле жыцця чарвей, як, з чаго яны складаюцца, як яны сябе паводзяць, і што яны такое. Вось, калі вам гэта цікава, калі ласка, можете самі сабе спойлерыць. Я не кажу, што яны не жывёлы, яны жывёлы. Просто не зусім тое, што вы чакаеце. У меня песочек з базы сыпецца. Трошки. Ладно, поляцелі. Зараз павінна... Так, нормально. Добра вылятаецца. Трошки, ну, блин. Дах выглядае нейко прыдуркаватаму, але ладно. Нормально. Пойдем. Дзесьці тут зборшчыкі спайса разбіліся. І, па сутнасці, мне мелкі квест нейкі з'явіўся, якраз таки на іх. Я не ведаю, што за яны. Пойдем праверым.
Мне падаецца, яны могуць быць у радыактыўнай зоне, і я не падрыхтаваны пад гэта, але зараз паглядзім. Мора бы яшчэ, ну, мы трошкі не на той планеце для гэтага. Ну, гэта не радыяцыя, там яшчэ не пачынаецца поле радыяцыі, нармальна. Вось у них разбіўся. Вось он, містера. Давайте садимся і будем проверять, что там адбываецца. О, я сажуся в каля. Отчапіцеся. Так, ты... Я не ведаю чаму, але раней персонаж выходзіў вось ззаду, типу, ось з гэтай часткі. А зараз ён чамусь тэлепартуецца наверх арнітоптера, я не ведаю, што за халера. Мне была штука, якая можа хаваць увесь транспарт. Ось ёй я і зацікаўлены зараз. Ну, ось, схавалі ўвесь транспарт сабе ў кішэньку. Не пытайце, як гэта працуе, гэта не па лору. Гэта гульнявы прыкал даст. Блин, сонца. Давайте схаваемся трошки. Остынем. Там есть лагеры невялічкі. Мне буду паспрабаваць свае сілы. Я зараз насупраць іх і пайду спецыяльна, каб праверыць просто, на што я здольны. Гэтыя ворагі могуць быць сур'ёзнымі. Так. Нічога я з гэтага забіраць не буду. Мяне грошы цікавяць. І вось гэты спайс. До речі, наконт спайса. Давайте накидаемся спайса. Тільки зможем. О, гроші. Остатні покинув. Ну добра, калі гэта такія ж ворагі будуць унутры гэтага карабля, то мне ніякіх праблемаў няма. Я спакойна магу сабе ваяваць тут. Так. 10 тут человек. Не? Выжилое есть? Ты пороже мне ці не? Не, это своя. Ладно. Бяспечная тэрыторыя. А што у вас тут здарылася? Могу з вами паразмаўляць, не? Ладно. Хто у вас тут галоўны? Ты? Альбо ты. Альбо, можа, ты. Що ви тут робите увогуле? Що у вас тут, як справа? Розказуйте. Who goes there? I can hear you, stranger. Come ahead, but slowly. I've got you covered. Let me get a good look at you. Погляди, дай-ка мне на тебе поглядеть, я тут такі літаральна з блакітнымі вачыма ўжо. Але яму, в прынцыпе, таксама падыходзіць на ролю Лісана Гаіба. Зноў жа. Ну, яна падыходзіць на ролю Лісана Гаіба. Тэарэтычна. Але, ну, то бок, па сутнасці так, яна падыходзіць. Ну, але я тэхнічна падыходзіць. Я думаю, фрэмены бы яе прынялі, калі б гэта была жанчына. Тут пытанне не ў тым, што жанчына гэта альбо мужчына. Адзіная розніца, што Алія нарадзілася на Аракісе, а у легендзе аб Лісане Гаібе гэта прыйдзе нехта са зорак і будзе паводзіць сябе як фрэмэн. А Алія нарадзілася сярод фрэмэнаў і расла сярод фрэмэнаў. Гэта вялікая розніца. Ну, адзіны вось нюанс, як бы такі. Што у вас тут здарылася ўвогуле? Our mission tasking says we're supposed to be in the minor erg, but the rocks are all wrong. The Haga Basin, Baron's balls, that's way off course. What the hell was Malik thinking? Малік? Знайоме ім'я чомусь. Хто Малік? Капітан Малік. А, ну, хутчэй за ўсё, ніхто не важны нейкі персонаж. Яны разбіліся вельмі далёка ад таго месца, дзе яны павінны быць, і іх капітан іх нейкім чынам сюды прывёз. Not much to tell. I'm a rig chief like my father before me and his before him. My family served the Miners Guild for nearly 5 centuries. I oversee all melange operations on the sand and in the harvester. It's my job to ensure the spice flows unimpeded from extraction to processing.
Ну, можна прыцягнуць тое, што бацькі ў яе ўсё ж не мясцовыя. Ну, глядзі, зноў жа, там яна магла прыляцець зорак, і там яны маглі падкруціць некаторыя моманты. Тэхнічна, насамрэч, яна магла прыляцець зорак, але мы гэта пра нюансы кажам кнігі канкрэтна. Вось. Просто, ну, як бы ніякай праблемы. Бен Гесерит на той разлічваюць. Яны робяць свае пророцтвы такім чынам, што яны могуць круціць далей. Вось, то бок, яны проста адаптуюць гэта падыходзячую штуку. Гэтае самае. Каб вы разумелі, леді Джесіка нават не ведала, у чым пророцтва. Яна нахрен не ведала пророцтва, але яна казала абсалютна стандартныя фразы і схемы адказаў, якія былі падрыхтаваны Бен Гесерит. Ну, то бок, тое, чаму яе вучылі, і гэта адна з, як яны называюць іх, дырэктывамі, карацей. Яна выконвала нейкія дырэктывы стандартныя і ў выніку трапіла ў самае сэрцайка Фрэмінам. Хаця она нахрен не ведала нават у чым пророцтва, каму яны там пакланяюцца, што ім там патрэбна. Але гэта самае, Алія, леді Джесіка не мала аніякага ўяўлення, пра што гавораць Фрэміны, у чым іх пророцтва, у чым дэталі. Яна іх даведалася значна пазней. Але з-за таго, што гэта была штука закрытая, гэта закрыта суполка, ніхто, акрамя Фрэмінаў, і пра іх рэлігію-то не ведае. Пра Лісана Гаібаў, гэта ўсё, ніхто і не ведае. Джесіка проста скарысталася падрыхтаванымі схемамі для карыстання людзьмі, па сутнасці. Вось такая штука. Так, цывілізацыя 5 атрымлівае 9500. Дзякую, Лікевич Патэта. I haven't been able to see well since I was knee-high to a tad, Skipper. Normally I use corrective lenses, but they were shattered in the crash. Яшчэ ж здольнасці ў яе ўражваючыя, думаю, спрацавала б. У каго канкрэтна? У Джесікі альбо ў Аліі? Dune men didn't have tough luck, they wouldn't have any luck at all. У Аліі. Ну, Алія, яна таксама моцная вельмі. Ну, типу, яна прям моцная, яна амаль на ўзроўні пола. Але не на ўзроўні пола, і гэта яе праблема. Ну, скажем так, гэта праблема яе, ёй складана за гэта. Яна жадае быць як пол. Ну, ладно, гэта мы ўжо заходзім на тэрыторыю другой кнігі. І трэцяй нават. But I suspect those who have survived have already been found. The rest is sadly a recovery effort. I've already logged all the fallen Dune men in close proximity to the crash site, but I'm told that a local criminal element has abducted the rest. It's strange to say it, but confirmation of a loved one's demise is somehow less hard to bear than not knowing what became of them at all. Every member of the Spice Miners Guild has an identification tag. I need you to hit the enemy camps and recover any guild tags you may find. Вельмі проста, па сутнасці. Сутнасць квеста пазбіраць. Гэта яны з гільдыі здабытчыкаў, ну, касмічных шахцёраў, карацей. Вось яны з гэтай гільдыі. І, па сутнасці, з-за таго, што яны разбіліся, шмат каго яшчэ забілі бандыты мясцовыя. Таму яны жадае проста вярнуць іх значкі, каб людзі ведалі, што з імі здарылася. Вось і ўсё. Вельмі стандартны квест, збяры 30 скур кабаноў. Вось такое. Гэта не галоўны квест, гэта нейкі дадатковы, але ўсё роўно зробім. Пачакайце-ка, гэта кантракты... Гэта ад яго я кантракт павыканаў, так? Дапамагчы ім, гэтым афіцэрам. Па сутнасці, я павінен сабраць зараз некалькі квестаў і... Ну, для гэтага мы ўжо ўзялі. Астатнія. Ты хто такі? Guess I was lost in thought, or some kind of delayed onset head trauma. Of course, both things could be true. Ты кто таки? I'm Nasher Hicks, quartermaster of the Mithra. Whatever's left of it anyway. You can call me Hicks. Did the guild send you? Так, я ваш сигнал пачуў, і я прыйшоў сюды на дапамогу. Я не ведаю, хто вы такія. This goes against all known protocols, but Гэта супраць пратаколу, але нахрен гэтыя пратаколы, у нас тут жыццё трэба ратаваць. Хто вас падстраліў увогуле? Не вы маеце ніякага уяўлення. Said we were taking fire from below, but the rig crew is totally blind during transpo. An Intrepid class harvester has 7 interior decks, none of them with viewports. Добра, яны нават не бачылі, таму што яны не частка... Яны частка каманды, але з іх боку не бачна было, хто атакаваў. I was on the head when we hit. The bulkhead torqued and the door wouldn't open.
Had to cut my way out of the shitter in total darkness. Ну, добра, яны проста разбіліся, па сутнасці, просто ні халеры не ведаюць, просто выжылыя. Так, на наступнае пытанне, я думаю, ты ўжо адказваў. У кнігах падзеі фільмаў доўжыцца значна большы тэрмін часу, так. Усё. Ён Хікс, так. Ён Хікс. Talk to Lieutenant Drang. She's the only one on the bridge deck to survive. If anyone knows more, it's her. Давай яшчэ, можа, Tell you what, кое-старегу. stranger, we need all the help we can get. We're Так, dying па out сутнасці here. падзеі адбываюцца больш расцягнутыя ў часе. Фільм не паказвае гэтых таймскіпаў. Па сутнасці таймскіп асноўны гэта паміж першай і другой часткай. Тыпу, вось Пол, ну, нават у другой частцы ён неяк даволі хутка заваёўвае увагу фрэмінаў, але насамрэч гэта адбываецца пэўны час. То бок, ну, гэта займае... Ён, хутчэй за ўсё, мёртвым лічыцца некалькі год. Ну, па прыкідках, таму што Алія паспявае вырасці да па тыпу такога, па тыпу 4-5 гадовай дзяўчынкі, нешта такое, за гэты час. То бок, ну, можа, прыкладна каля таго. Яна умее хадзіць, скажам так. А размаўляць яна умее проста таму, што умее. Thanks, stranger. We're dying out here. Not another step, stranger. I've got 2 armsmen covering you from the rocks. Identify yourself. I'm the one asking the questions, stranger. Да ладно, ладно, Who the супакойся, hell are you? нервозная якая. Я пачуў сігнал і вось. You do look Пробыл like сюда. you can handle yourself, stranger. Very well. The crew of the Mithra thanks you for your assistance. А ў фільме яна нават яшчэ не нарадзілася. Так, ну я кажу, калі дадаваць Алію, то патрэбна сюжэтная лінія Аліі для першай кнігі неважная. Ну, яна як бы, яна ёсць як факт, і некаторыя рашэнні Пол прымае, сыходзячы з таго, што ў яго ёсць, ну, сястра, і яшчэ кой-хто, каго увогуле ў фільме не ўзгадваецца, хутчэй за ўсё ніколі не з'явіцца. Давайте, гэта спойлер для кнігі, але гэта падзея проста поўнасцю прапушчана ў фільме, і яна проста адсутнічае. У Пола быў сын. Вось. Які загінуў, карацей, калі адбывалася напад на імператара, так, у яго быў ужо сын маленькі. Вось. І гэты сын загінуў, Пол абвясціў атаку на імператара у той момант, калі яму перадалі, вось літаральна нарыхтуюць атаку, і ў гэты момант яму кажуць, што ў Січы быў знішчаны, якім знаходзіўся яго сын. І ён у гэты момант абвяшчае атаку на імператара, то бок там трагічны момант, ён па сутнасці усё, далей шляха няма. Ну, тыпу, блін, ён усё, ён дакладна будзе ісці да канца. І тут з-за таго, што ён ведае, што яго сына забілі. Вось. І Полу ён далёка не дзіцёнак уже ў гэты момант. То бок, ну, каб вы разумелі, ён дарослы лоб, вельмі дарослы лоб у момант, калі ён нападае на імператара. No. It's one of those new CHOAM models with the Amaranthian diodes. Farther range than any other portable, but don't drop it or jostle it vigorously. Shooting it is also not recommended, as it turns out. Добра, у іх поўнасцю няма сувязі, адзінае, што яны сігнал на кароткую хвалю змаглі перадаць па блізкай дыстанцыі. Так што, па сутнасці, яны адарваныя ад усяго. Яны зусім не там, дзе іх чакаюць увогуле. If the guild has an inbound recovery crew, they'll need a clear tactical picture to avoid suffering the same fate as the Mithra. I think I can assemble a Я чарвя на фоне чую. Там and дзесьці. a few special parts from the Mithra's stores. If you can find them. Добра, вернуць гэтыя самыя запчасткі для радыё. Parts scattered across the sector. Now we're getting reports of Kirab bands creeping around the perimeter. І хутчэй за ўсё банды Our ўжо scouts забралі have seen them часткі out there гэтыя. stripping the wreckage. But we aren't Sardaukar. If the Kirab have our parts, we can't just take them back. Thank the Emperor for your coming, stranger. I need a blue lattice Skynet crystal, a Torsen sound shifter, and a twin polarity microfram. Добра, знаёмыя ўсе словы, я ведаю, што гэта такое я знайду. Here is a list. Лёгка. Так, у нас набор контрактаў. Усе яны паблізу, так, правильно? Пазбіраць рознага смецця і прынесці яшчэ больш рознага смецця, так? Знайсці... не хілкіты. Частку з гэтага прыйдзецца, магчыма, нават крафціць ім для іх. We're dropping like flies out here. How are those heel kicks? Вось, табе... хілкіты. Это вам патрэбна іх зрабіць? Мае не падыдуць. You kidding?
Добре. Мені недостатково їх. Я так розумію, яны маються на лячебні набори со свайго корабля, а не тое, што ў мяне ёсць. Так што будзем зараз для іх здабываць. Вось у гэты кавалак корабля, можа быць, дзесьці залезці можна. Альбо не. Так. Квест на 5000. Што? Ён далёка вельмі. Чаму тут чекпоінт висить? Так, давайте-ка. Ладно. Чекпоінт нехай будзе. Не зусім разумею. Дзесьці ў гэтым напрамку ёсць ворагі, так? Ёсць квест. Это не тое. Я не разумею. Мапа. Давайте яшчэ по квестам пойдем. Падзенне Мітры, так? Сачыць. Калі ласка, пабачыць на мапе. Мапа Мітры, то бок самого корабля. Ён развалены на два кавалкі, так разумею, жоўтая гэта якраз такі, дзе яго раздзяліла кабель сам. А дзе ўваходы-то у вас там? Хоць дзесьці мне пабачыць. Реально, я ніякага ні ўваходу, нічога не бачу. Калі ўваходы ёсць, то я нават не ўпэўнены, дзе яны. Дам генератор перезародзіцца. Давайте іншы бок паглядзім. Оп, драна зрабіў. Я яшчэ не вельмі прызвычаюся да гэтай штукі. Уф. Нормально, усё, а вот не пашкодзіліся. Можа зверху неяк пралезці можна. Можа збоку. О, тут нешта. Ну тут пячоры. Не вельмі складана было. Грошай няма. О, грошы ёсць. Давайте батарэйку таксама забяром. Можна таго Харконіна, ад якога мусіў нарадзіцца Ксат Хадарак, па імені называць. Я не... Ну, ты можаш як бы яго называць. Ён... Гэта спойлер да першай кнігі. Я просто не памятаю, хто. Гэта гэты... Таго, каго Пол забіў, правильно? Як ён? Там, на барон, нешта там. Якога барон жадаў прасунуць і зрабіць імператарам, дарэчы. Гэтага таксама гэтай сюжэтнай лініі няма проста ў фільме. Пра размовы барона і на барона. Як гэта на барон спрабуе забіць лорда, ну, барона Харконіна. Проста яны там адзін аднаго спрабуюць забіваць. Вось, і ў выніку яны дамаўляюцца, што карацей адзін аднаму дапамагае. Барон тлумачыць яму. За жыццё, карацей. Оп, зачапіўся. Так, давайте на самый верх, может быть. Тут подаецца ўваход, может быть. Тут светлоненькая. Ну, тут просто савана. Так, дакладна. На мост сам зайшлі, нават. Тут нешта трута. Это нейка адкудсьці сочыцца, альбо не? Не разумею. А дзе Сэм? Сэм, на жаль, сёння тэхнічныя праблемы, карацей, з стрымом. Я спадзяюся, атруты я вельмі не атрымаю. Так, нормально. На жаль, не атрымалася, таму што у мяне тэхнічныя праблемы. З захопам з PlayStation 5 я спрабаваў, не атрымалася, і ў выніку я просто запусціў. Што за халера? Што гэта за месца? І чаму я не магу нікуды ісці адсюль? Вось, я буду яшчэ вырашаць, хутчэй за ўсё заўтра будзе стрым па Death Stranding, а сёння прыйшлося чымсьці замяняць. О, нормально. Падыдзе. Я чую яшчэ зверху. Блин. Зрабі мне што-небудзь. Так, зверху чел яшчэ. Ён там нічога мне не зробіць. Правильно? Не, у меня шит перезаряджаецца хутчэй, чым ён што-небудзь робіць.
Я спрабую яшчэ чат чытаць. У нас адпраўляецца на Mountain Blade 2 банерол 2500, дзякуй вялікі, і мегапазерскі. Паводле першапачатковага плану Фейт Раунта мусіў стаць бацькам Квізат Хадырака. Значыць, палова неабходнай генетыкі, палова моцы заключаная ў ім. Ну, не зусім. Тыпу, ім патрэбна была пэўная камбінацыя. Вось. План на Квізаца Хадырака Фейт Раунта таксама быў не адзіны. Фейт Раунта быў таксама толькі адзін з магчымых варыянтаў. Просто адны з самых патэнцыйных крутых Квізац Хадыракаў, якіх яны маглі атрымаць, гэта якраз такі былі праз Пола Атрейдеса, ну не Пола Атрейдеса, а праз Атрейдесаў і праз Харконінаў. Яны там жадалі аб'яднаць як бы генетыку двух дамоў. Але як яны сцвярджаюць, у іх яшчэ ёсць запасныя планы Квізац Хадыракаў, просто іх адкінула на па тыпу на стагоддзі. Ну тыпу просто прадзяўбаныя некалькі стагоддзяў зараз. Таму што, па сутнасці, вельмі абрэзаныя варыянты для іх дзеянняў. У іх ёсць яшчэ адзін варыянт, наколькі я разумею, ён патэнцыйны ў трэцяй кнізе. Я так разумею, што ён патэнцыял іх. Я не буду казаць, хто, бо ён увогуле не з'яўляецца ў фільмах. Так, дайце-ка у мяне ноутбук зараз разрадзіцца, а я нічога зрабіць не змагу тады. Я чат перастану чытаць. Усё. Праблема вырашана. Так, у мяне ёсць праход для... Ну, далей я атрымаў там па тыпу картку такую, якая можа даць мне доступ да іншага месца ў караблі, але куды мне? Так, ось так. Пум-пум-пум. Тут вельмі ўсё дрэнна на караблі. Так, там хутчэй за ўсё не адчыняецца. Яно тут усё хутчэй за ўсё не адчыняецца. Так. Тады ўніз. На іншую палубу. Ну, просто ці не з'яўляецца Пол слабейшым Квізат Хадыракам, чым мог бы атрымацца па першапачатковым плану. Ён з'яўляецца больш слабым Квізат Хадыракам. Толькі ён не той, каб нават і Квізат Хадырак. Вось у гэтым Квізат Хадырака як бы няма. Ну, па сутнасці атрымалася так. Быў план адзін, атрымалася нешта незразумелае, з чым ніхто не ведае, як узаемадзейнічаць. Цікава, унікальны касцюм, схема на яго. Забіраем. О, грошакі, цудоўна. Гэта забяром. Астатняе пакінем. Так, гэта, канешне, канец, але дзе хоць штосьці па квесту, які патрэбны гэтым хлопцам? Я квеставага прадмета не бачу. Нешта. На цивілізацыю 3 адпраўляецца 100 і на Broken Age адпраўляецца 900. Дзякуй вялікі. Тады гэта хутчэй за ўсё проста не абавязковае месца. Таму што да чэла жа зверху я не дабраўся, правильно? Вы зноў тут з'явіліся? Блин, не тое націскаю. Не, пачакайце, сюды я забягаў. Наверх тут не пролезьте, правильно? Тады мне неяк абысці патрэбна. А што яны там ядуць? Гэта ж гэтае самае. Бандыты просто. Ну, яны прыйшлі сюды, гэта не тыя, хто тут знаходзіўся. Яны просто абіраюць карабель, гэта асноўнае, на чым яны зарабляюць зараз. То бок яны збіраюць, зразаюць розныя штукі з караблей, разбіраюць іх на запчасткі, самае ценнае выносяць і ўсё, і пакідаюць, што не патрэбна. Нешта цікава. Ну, наверх я дакладна павінен неяк трапіць, правильно? Але тут тупік. І тут ніяк не прасунуцца. Я нешта, можа, не заўважыў на прахода якога? Тут дзверы, блин, ва ўсе бакі былі. Так, яны адчыняюцца. Не? Не, яны не адчыняюцца. Што павінен рабіць тады? Там просто кулямётчык зверху, ён же ж не можа просто так стаяць у вакууме, правильно? Ну, в сэнсе, што сам сабе. Можа, я прям прасунуўся там не. Пролезу я тут? Не, там реально, каб вы разумелі.
Так, з таго боку можна пройсці, і з таго боку можна пройсці. То бок, па сутнасці, я магу туды трапіць. Ну, я павінен трапіць злева. Это па-іншаму не мае сэнсу. Ды не, на Аракісе? На Аракісе гэта самае. Ну, яны... Тут ёсць жывёлкі, напрыклад. Тут ёсць розная ежа. Ну, вада, насамрэч, большая праблема. Ну, ось. Я думаю, каннибализм то таксама ёсць, просто Фрэнк Герберт, это ж ён аўтар, по-моему, так? Ён вырашыў, што не будзе такія дэталі ўжо дадаваць і тлумачыць. Божухна, а куды ісці-то? Так, Тут я праходзіў, не праходзіў? Я ўжо просто заблытаўся прям. Звычайна проста ўзроўні яны больш лінейныя, скажем так. Ну, вось гэтыя данжыкі невялічкія, яны трошкі больш лінейныя, трошкі больш зразумелыя. Тут нейкая лухта адбываецца. Гэта можна наверх тут. Цудоўна. Вода, трошки лекаў. Можна было, дарэчы, не збіраць, яны вельмі нізкія. Вось, я нарэшце выбраўся на гэтую палубу. Гэй ты. Гэта бескарысна мне на маім узроўні ўжо. Я, па сутнасці, выконваю дадатковы нейкі квест, я так разумею, ён частка івента быў, які адбываўся там пару тыдняў назад, і дадалі яшчэ новыя квесты. Так, гэта не патрэбна. Хаця, ну так, пол жа толькі з пакалення, да якога можна нарадзіцца сапраўдны кізацы дырак. Вось калі б у полу быў дзіцёнак, і тут мы пераходзім да спойлераў да трэцяй часткі. То бок, ну, мы трошкі... Не, я далей... О, пачакайце-ка, гэта на выхад. Я вываліўся зверху. Я ні халеры не разумею. Гэта, па сутнасці, я закрыў гэты міні-данж, так? Але адкуль я зверху вываліўся? А, вось адсюль. Я ўвесь гэты час не заўважыў тут гэтую штуку? Ну ладно. Просто, па сутнасці, мяне выкінула просто з данжыка, я як бы закрыў яго. Але гэта не сюжэтна, не тое, што мне патрэбна было рабіць. А чаму ў мяне не працуе? Чакайце-ка. У мяне не працуе мой Спенсер. Во, запрацаваў. А чаму ты не працаваў дагэтуль? Ён павінен запаволіваць мой рух, куды бы я не рухаўся, то бок калі ўверх, то ўверх я буду запаволівацца. Калі буду ўніз, то ён ўніз запаволіць мой рух. Спайс літаральна ж пад нагамі валяецца, жары колькі хош. Ну, па сутнасці так. Ну, ён як пад нагамі валяецца, ён не паўсюль валяецца. Ён, звычайна, у вялікай колькасці, ён паў паветры, напрыклад. Просто сам факт знаходжання на Аракісе, на Аракісе, божухна, на Аракісе прыводзіць да таго, што ў вас, ну, вы насычаецеся спайсам. Таму што ён паўсюль, і вы не можете пазбегнуць яго до канца. Ёсць. Нормально. Але ж гэта не квесты ўсё. Што за халера? Оп, памёрла. А, ну вось, не, зараз яны чамусьці на мапе пачалі з'яўляцца. Невялічкі лагеры. Так. Гэта... Забираем. Давайте яшчэ спайса поедем трошки. У нас, карацей, сабой ёсць ежа, якая насычана спайсам, і вось з іх выпадае яшчэ. Мы можам сябе намацаваць са спайсам і ў выніку ўключыць рэжым тыпу спайсавага наркамана, я не ведаю, як гэта патлумачыць. Карацей, вы спайс сам па сабе мае сам па сабе спайс падвышае проста вашу канцэнтрацыю, але ён вельмі, ну, у залежнасці вельмі высокая ад яго.
Ось, ён падвышае вашу канцэнтрацыю і робіць шмат чаго, так? Але для пэўнай узроўня, скажем так, канцэнтрацыі спайса ўвогуле пачынаецца, ён не проста смачны і прыемны, і спайс заўсёды пахне як тое, што вы любіце. То бок, ну, яго пах. Чамусьці ён карыцы, ну, ён як спецыя пахне. Ну, гэта не вельмі прынцыпова, дарэчы. Вось, можа, я ўвогуле гэты факт прыдумаў. У меня зараз такая думка, можа, я зараз у мяне з галавы ўзялося. Ён карыцай пахне. Справа ў тым, што спайс дае яшчэ пры пэўнай канцэнтрацыі дае магчымасць прадбачыць па сутнасці падзеі. Але гэта з'яўляецца, скажем так, гэта вельмі вялікая канцэнтрацыя патрэбна. І у вас альбо павінна быць схільнасць да гэтага па сутнасці, каб вам было прасцей менш спайса патрэбна, альбо проста велізарная колькасць спайсу. Ось. І чым больш у вас схільнасць да гэтага, тым больш моцныя прадказанні вы можете лепей прадбачыць падзеі. Асабіста трэніраваныя людзі пад гэта, яны якраз такі займаюцца кіраваннем караблёў касмічных, каб прасоўвацца скрозь мясцовы варп, скажем так, інакш ваш карабель просто не даляціць. Калі ваш карабель рухаецца на звыш светлавой хуткасці, вы не можете прадказаць, што у вас будзе перад вами. Ну, каб пазбегнуць удара з аб'ектам на гэтых хуткасцях, вам патрэбна заранее ведаць свой маршрут увесь да самага апошняга моманту, па сутнасці яго прадбачыць. Ніякі камп'ютар вам гэта не пралічыць. Таму, па сутнасці, ўсё ўпіраецца ў прадказальнікаў, скажем так, на барту караблей у Дзюне. Дарэчы, бярем Мэта Дэймана, адправіўшы на аракіс. Чакаем пастаўкі бульбачкі. Ну, гэта проста. У фільме ёсць сцэна, дзе да фейт-раунды прыходзіць Фрэджайл. Ну так, Ліна Сейду, по-моему, нешта такое. Каб зачаць дзіця, і потым у фільме гэта нікуды не прыводзіць. А ў кніг гэта кудысьці прыводзіць, можна проста так ці не. Я магу проста адказаць, таму што гэта сцэна адсутнічае у кнізе, так. Але, не, ну там ёсць, скажем так, гэта сцэна ёсць у кнізе, але яна зусім з іншым пасылам падаецца. Па сутнасці нам паказваюць проста гэтую прыгожую Ліну Сейдук, па-мойму, не памятаю імя, сапраўды. Вось, і я толькі прозвішча вось гэтай Сейдук памятаю. І яна павінна, па сутнасці, паказаць нам, што у Бена Гессерит у гэты момант, пакуль Бена Гессерит не ведае ўсяго наперад. Яны робяць планы, і планы ў планах. Вось што яны робяць. Яны не адразу не маюць пэўнага ведаў, прям, што адбудзецца. І таму яны падрыхтоўваюць сабе, ну, мінус пол, мінус лінейка Атрейдусаў, яны рыхтуюць сабе альтэрнатыўны шлях. Усё. Гэта тое, чым займаецца Бена Гессерит. І яна проста выконвае загад Бена Гессерит, каб зачаць дзіця ад гэтага самага, ад фейт-рауты. І каб працягнуць як бы ідэю. І гэта адбываецца ў кнізе таксама, проста што там яна не адна, там з іншым чэлам карацей прыходзяць. Вось. І там вельмі важна не тое, што пра тое, што з аднаго што яна прыйшла, гэта вядома, а таго персанажа прыбралі. Ён па сутнасці паказвае стасункі паміж імператарам і баронам. Ён там прыходзіць размаўляць з баронам. Ось у гэты момант, калі Бена Гессеритка займаецца тым, каб да сябе пацягнуць гэтага фейт-раута. Хутчэй за ўсё гэта адбываецца. Дзіцёнак ёсць, як бы існуе, але на момант трэцяй кнігі, па-мойму, ўсё яшчэ нічога гэта нікуды не вядзе да канца. То бок куды падзеўся дзіцёнак фейт-раута, які як бы быў зачаты, хутчэй за ўсё. У кніга гэта не ўдакладняе, у фільме гэта больш відавочна. То дзе ён знаходзіцца, не ведаю, куды я вядзе, але калі ён і будзе ўплываць на штосьці, ён будзе ўплываць праз пакаленне, хутчэй за ўсё. Хутчэй за ўсё гэта вам будзе па тыпу не па тыпу пасля пола наступнае пакаленне, а праз пакаленне будзе. Таму што гісторыя Дзюны расказвае шмат праз пакаленні цягнецца. Тыпу яна, ну, велізарная. Я не ведаю, што мне, бачыце, плашчык нешта загнуўся. Зламаўся плашчык. Падаецца, выправіўся. Так, усё выправіўся. Я ж прынёс дастаткова, так? Вось яму аддаць. Гэта не тое. Я не разумею. Я, можа, неуважліва іх слухаў? Мне патрэбна. Так. Кілкіты даставіць. Так, адсочваць. Яшчэ дадатковую рэч. Карацей, пойдзем гэту дадатковую рэч забудзем.
Дык вось куды Фраджайл падзелася. Наконт абсалютна раптоўна зараз дастранных паабмяркуем. Я спадзяюся, гэта тут не... не, пачакайце, тут могуць быць людзі, якія зацікаўлены ў сюжэце дастраненых. Я не жадаю, каб гэта перашкаджала. Ладно, давайте, калі што, спойлеры да дастраненых не абмяркоўваем, добра? Паабмяркуем заўтра. У мяне ёсць проста думкі пэўныя, якімі я хацеў падзяліцца у бягучай сітуацыі таго, што адбываецца. А дзе яно на мапе паказвае? Вось яно. Літаральна пада мною. Дзесьці тут. Ёсць. У вас грошы ёсць? Мне грошы патрэбныя. Мне падаткі плаціць яшчэ. Давай, мечник, хоть сюда. Ау, пропустил удар. Давай. Добро. Грошей у вас нема, зато есть рештунок. Перегрелись на Сонику, давайте назад. Ну просто што генетычная лінія была захаваная і праз якія 10 тысяч гадоў можа выстраіць. Ну, па сутнасці так, я як бы не магу адказаць, таму што я рэальна на трэцяй кнізе, я не дачытаў яе. Вось. І хацелася б дачытаць, але штосьці не ідзе. Ось, я позна кладуся спаць ўжо і не вельмі як бы час чытаць. Такая хрень. Але па сутнасці так, яно як бы як захаванае. Я думаю, яно стрэліць. Фрэнк Герберт шмат якіх штук накідаў у кнізе, якія потым важныя. Так што я думаю, калі гэта дадалі ў фільм, гэты момант дадалі ў фільм, не толькі для прыгожай сцэны, там вельмі прыгожыя гэтыя фейерверкі на гэтай планеце. Я думаю, што гэта важна. Калі яны прыбралі і размовы Фейдраута і барона Харконнена, то трошкі, мне падаецца, прыярытэты зразумелыя становяцца. Так. Я прынёс вось гэтыя запчасткі. Мы ж нейкі крымінальчык, у які момант мы сталі плаціць падаткі імператару. Глядзі, якая справа. Мы нас перавозілі на карабле вязнем, і потым гэты карабель збілі. Мы прызямліліся на планеце і, па сутнасці, пачалі займацца сваім. Палююць, насамрэч, асноўны крымінал — гэта чэл, які нас выратаваў. Вось. Мы мелкая сошка, якая нікому не патрэбная, па сутнасці. Разменная манета. Наш персонаж, як бы. Таму што персонаж можа быць у кожнага гульца свой, як бы, там, свая гісторыя можа быць. І, па сутнасці, мы зніклі з радараў. Але з-за пэўных падзей мы зараз яшчэ і... Мы наёмнік, па сутнасці. Просто займаемся працай, якая ёсць. Але падатак імператару плацяць усе, хто будуюць на планеце, на планеце. Мы павінны плаціць грошы за наш мікрафейв, там, падфейв. Вось, як гэта называецца. Фейв — гэта, па сутнасці, тэрыторыя, якая валодае мясцовы феадал, вось, а падфейв — гэта, альбо фейв, гэта ўжо тэрыторыя мікра-надзела зямлі, які мы сабе ўзялі. За што на Аракісе шмат тэрыторыі, то, па сутнасці, вы як бы можете будаваць дзе, але за базу, карацей, я плачу. На падатак імператару выплачваю за гэта. Працэс перадачы Аракіса паказаны неяк нерэалістычна. Як так? Харконы уляцелі, Атрэйдэсы прыляцелі. Дзе камісія па перадачы, перапісе ў лік маёмасці? У рэальнасці быў бы нейкі пераходны перыяд, падчас якога Атрэйдэсы і Харконнены разам бы абыходзілі ўсе датычныя здабычамі меланжу. Глядзелі бы, што ўсё, што трэба ўсё, што трэба, працуе, як мае быць, а тут толькі адна карумпаваная экалагіня. Гэта ў кнізе было. Ну, тыпу, просто скажу, што ў кнізе гэта было. Яны ніколі не знаходзіліся разам, таму што яны адзін аднаго люта ненавідзяць, але моманты перадачы ўсёй індустрыі і кіраўніцтва ён адбываўся. Толькі, па сутнасці, Харконнены ўсё перадалі, усе паперы пакінулі, вось вам, карацей, людзі, якія мясцовыя на месцы, якія працуюць. Яны вам усё распавядуць, вось нават людзі, якія разбіраюцца. Атрэйдэсы адразу замянілі іх на сваіх. Забралі ў іх усю бухгалтэрыю, паставілі сваіх людзей разбірацца гэтым. Замянілі ўсіх людзей, якія патэнцыйна могуць быць шпіёнамі Харконненаў, і поўнасцю усталявалі сваю ўладу. Вось так гэта адбывалася.
Просто гэта, ведаеш, яны не мякка гэта рабілі, таму што адзін аднаго люта ненавідзяць. Вось і такая штука. Реклама па-за рэкламным блокам. Заказвайце дзюну на беларускай, яна будзе ў гэтым месяцы даступна. Так, вельмі раю вам. Самы момант пачытаць. Там першая кніга, так? Пакуль толькі першая кніга. Best of luck, stranger. Although something about you tells me you don't need it. Так, один квест мы для іх зрабілі. Трошкі грошай мы зарабілі, у нас 5000 саларій ўжо ёсць. Нам патрэбна 10 за той, каб выплаціць падатак. Так, гэта на наступны тыдзень увогуле падатак, то бок на вось гэта які будзе. Пу-пу-пум. Гэта один контракт, так? А ён нам даў, а нам далі некалькі. А вось гэта некалькі, яны з намі ў адным пакоі. Дзе яны? Вось гэта незразумела. Шукаць скорду, але гэта зусім іншы квест. А што мне патрэбна рабіць? Ну, тыпу, у мяне ёсць частка гэтага квеста, скончыце кантракты для вось гэтых трох, так? Гэта падзенне вось гэтай мітры, так? А ёсць у яе як спіс нейкі. Шеоль, глубокая пустыня, фракцыі, квесты. Я думаў, што тут будзе, тыпу, давайте схаваем выкананыя, каб арыентавацца было прасцей. Верміліус Гэп, Джабал Ифрит. Што такое Шеоль? Не, гэта не тое. І адзінавыя пілюлі, зрабіце адзінавыя пілюлі з'есце. Ну ладно, гэта ўсё лухта. Контракты для спонсораў. А гэта можа ў дадатковых квестах? Ну, уже схаваем выкананае, то месіва тут. Нешта. А, вось, загублены груз. Давайте вось гэта адсочваць усё. Паставім вось гэтыя 3 квесты дадатковыя. Я думаю, ага, блин, яны толькі адзін можна адсочваць адно часова. А, вось, і ўсё, яны тут насамрэч недалёка, просто што мне не тэкалася. Што з людзьмі непасрэдна задзейнічанымі ў здабычы? Яны засталіся тымі жа, ці Атрейдасам давялося выкарыстоўваць сваіх людзей, якія гэтым ніколі раней не займаліся. Тут таксама мусіў бы быць перыяд навучання новага персоналу. Там быў перыяд гэтага. Па сутнасці, Атрейдасы, ну, я кажу, там просто зрэзана, у фільме полностью зрэзана момант панавання над планетай. Нават тое, як яны збіралі баль, ну так, выбух. Не вельмі далёка Спайса. Давайте. Блин, тут навальніца яшчэ ляціць прямо на нас. Мы не паспеем за Спайсом і назад. Давайте просто запомним позицию и поспробуем прилететь туда. А от навальницы сховаемся где-нибудь тут у этих самых. У руинах где-нибудь. Зараз я... Тут из-за того, что навальница зараз литерально наступить мне. А чему? Тут здесь... Где? А, вось гэтага чалавека глядзець, так? Правильно? Не? Яго? А, вось тут. А, гэта другая частка гэтага квесту. Усё, пофиг. Потом разберемся. Мне трэба знайсці месца, дзе схавацца ад навальніцы. Нейкая, нават маленькая, просто навесы, яны таксама працуюць. О, давайте вось гэта. Тут перачакаем. Яно спрацуе. Павінна спрацаваць. Вось тут. Мяне залічыць. Пакуль мы адсюль не звалілі, можа быць, яшчэ вады збяром з тых самых. Так, вось адсюль. Ты. О, блин. Чел. Не танки. Так. Зараз ноч, так, правильно. Я зараз вернуся до этих самых, до... Ой, щось я... Придется, не то натиснул. А где было? А, вось эта информация. Блин, воды там будет лухта, конечно, потому что только початок ночи. Ну ладно, давайте заберем хоть трохи, а то у нас воды подскончиваются. Тут можно росу з раслінак некаторых збіраць. І гэта трошки воды. Калі пад раніцу збіраць, то гэта, конечно, значна больш воды, чым было. Будь так, ось як зараз.
Так, вады яшчэ. Оп, і схаваемся ад навальніцы. Намаль тут. Пусці мяне. Нормально гэтага хопіць? Невялічкі прытулак, хоць трохі абароніць нас ад асноўнай масы пяску. Вось. Тут некалькі этапаў, ну, тыпу, некалькі ўзроўняў таго, наколькі вы можете захаваны быць, і гэта злева над датчыкам вады напісана. То бок зараз у мяне я як бы не на адкрытай мясцовасці. Гэта ўжо дае неблагі бонус да абароны. Вось яна ўжо ў сектары і будзе літаральна праз некалькі секунд, я пакуль пачытаю чат. Наконт гэтых людзей, якія па сутнасці прымалі працу, зноў жа, там была момант перасоўвання людзей, замены гэтых людзей, сярод іх шукалі шпіёнаў, правяралі іх, ну, па-рознаму, высылалі шмат каго. Атрейдысы вельмі асцярожна, яны рыхтаваліся да вайны, яны не рыхтаваліся нават не да здабычы спайса, яны вельмі актыўна рыхтаваліся да таго, што харконніны іх нападуць. Плюс харконніны ўсю тэхніку пакінулі спецыяльна старую. То бок яны выканалі сваю частку, яны перадалі дастаткова тэхнікі, але прынцып харконінаў быў, зараз, ну, гэта вельмі важны момант, прынцып кіравання харконінамі. Неважна, колькі жывых ресурсаў на гэта сыдзе, гэта павінна быць зроблена. Прынцып кіравання атрейдысаў — лаяльнасць. Вось, два падыходы. І гэта самае, атрейдысы не маглі дазволіць сабе, каб падвышаць лаяльнасць, яны не маглі выкарыстоўваць рабоў, як выкарыстоўвалі харконіны. Вось, харконіны выкарыстоўвалі жывы ресурс, ну, не праз лаяльнасць, а праз ну, па тыпу патрабавання, як бы. Атрейдысам гэта не дазваляе. То бок тэхнікі дастаткова для таго, каб згубіць шмат людзей, вось, ну, проста людзей на смерць адпраўляць. А атрейдысы так кіраваць не могуць. Яны жадалі замацаваць за сабой, ну, набыць сабе хаўруснікаў у гэты момант. І таму ім нельга было просто так вось, ну, рабіць, як рабілі харконіны. Яны спрабавалі паказаць змену ва ўладзе вельмі моцна, каб атрымаць сабе на свой бок больш людзей. Таму што яны жадалі, каб яны на ім баку змагаліся. У выніку ў іх часткова гэта атрымалася. То бок, ну, з фрэмінамі атрымалася нават трошкі пасябраваць. Дункан Айдаха, напрыклад, даволі добра з імі інтэграваўся з фрэмінамі. Так. Па працэсу здабычы меланжу, чаму б не трымаць транспартёр заўсёды прычэпленым да харвестера? Яму ж патрэбна спускацца на зямлю, каб укапвацца ў песок і фільтраваць песок. У сэнсе, ты маеш віду на увазе арнітоптер заўсёды трымаць у паветры над... Ну, гэта ж тое ж самае. Ну, тыпу... ну, не разрываць тросы у гэтым сэнсе. Можна. Просто гэта момант, які ў фільме апісваецца. У гэтым самым. У кнізе такой дэталі не вельмі разглядаецца. Гэта не вельмі важна для агульнага сюжэту. А вось. Ось, новы пераклад. Так, новы пераклад вось амаль гатовы. Чакаем. Пра старую я не памятаю, дарэчы, я нават не ведаў. А чаму яна пірацкая? Ну, я шчыра думаў, што гэта першы пераклад. Ось. Гэта пра Хоббіта гаворка. Выбачце, я прадумаў пра Дюну. Гэта было падчас, калі сама сям'я герцага яшчэ не прыляцела. Там жа быў у фільме момант, калі Дункан Айдаха паляцеў на Аракіс з перадавым атрадам. Па сутнасці, так, Дункан Айдаха быў адпраўлены як толькі, то бок сям'я яшчэ афіцыйна, вось гэты момант цырымоніі паказаны ў фільме, так? Это выключна цырыманіяльная штука. Ужо там, па сутнасці, усе рашэнні ўжо прыняты дагэтуль, усе дамовы ўжо ёсць, і ў гэты момант Дункан Айдаха ўжо адпраўляецца. Яшчэ да таго, як адбываюцца цырымоніі, як яны збіраюць усё на каладанне, таму што павінна быць цырымонія, у якой яны прымаюць кіраванне новай планетай ад імператара, і там нават задаецца чыста рытуальнае пытанне, тыпу, прымаеце ли вы кіраванне Аракісам? Вось, усе ўжо дамовы зроблены. Там гэта у кнігі гэта тлумачыцца. Непазбежнасць. Першая кніга крутая тым, што ты ведаеш, што адбудзецца наперадзе, але табе ўсё роўна цікава. Таму што ўсе ведаюць, што будзе адбывацца.
Яны з самага пачатку мы едзем на смерць. Яны вось Атрейдысы так гавораць пра гэта. Гэта не з'яўляецца спойлерам, я не магу гэта сказаць, што гэта спойлер кнігі, таму што Атрейдысы самі ведаюць, што гэта адбудзецца. Пытанне, як яны проста разруляць сітуацыю, якая будзе ў іх на руках, можа быць, яны чагосьці даб'юцца з таго, што ёсць. Вось такое прыкладна. Так, мы, падаецца, усе гэтыя значкі пасабіралі. Давайте аддадзім чэлу. Скажем, што мы знайшлі, што змаглі. Чакайце, кого это можа быць. Ну, такое. Амаль гатова, гэта будзе ад Янушкевіча. Гэта... You're back? As it turns out, yes. While you were working to get the signal booster operational, the automated distress signal from the Mithra suddenly went dead. Odds are the power just ran out. A lot of our generators and batteries were smashed when the harvester fell. I have a workaround, though. Make your way through the interior of the wreck. Activate the comms system's auxiliary power. Ну, іх яшчэ скончылася энергія, пакуль мы падключалі ўсё. І ў выніку, па сутнасці, радыё мы як бы наладзілі, але электрычнасці проста для яго няма. Зараз. Яно толькі што скончылася. Так, добра. Прабрацца ўнутр, уключыць дадатковыя генератары і паспрабаваць з іх падпытаць. Будем спадзявацца, што яны працуюць. Добра. Камусьці тут аддаць яшчэ? Так табе ж аддаць іх патрэбна было, не? Альбо табе? А лечачыя наборы, у меня ж ёсць хіл-кіты. Ну, хіл-кіты. У чым праблема твая? Чаму ты не прымаеш хіл-кіты? Ну, яны просто нават не падсвечваюцца ў мяне ў заплечніку, у мяне з сабою ёсць. І шмат. Я маю на ўвазе тыя шарыкі, якія экстрана чаплялі да харвестера, калі з'явіўся чарвяк. І не паспелі. Ды чаму б гэтыя шарыкі не прымаць заўсёды прычэпленымі? Гэта выключна фільмоўскі прыкалдэс. Ну, яны, дарэчы, называюцца гравіпаплаўкамі, але ў кнізе... Па сутнасці, ў кнізе гаворыцца пра тое, што ім патрэбна падымаць харвестер. Вось, калі ён у працоўным стане, ён не можа быць прычэплены... Каб вы разумелі, кніга не тлумачыць, як выглядаюць арнітоптары. Кніга кажа толькі, ёсць арнітоптары, вось у нас ёсць зборшчыкі, так? І там ёсць каманда зборшчыкаў. І, па сутнасці, ўся сцэна, якая расказваецца пра зборшчыкаў і пра арнітоптары, у тым, што гэты самы, у нас трагічны момант. Нам альбо ратаваць каманду, якая не можа зараз быць выратавана, і выратаваць прямо на арнітоптары, ну, не барона, герцага, так? То бок прям вельмі розніца вялікая, так? Ратаваць каманду альбо не ратаваць. І гэта было вельмі дзіўна само па сабе. Самае важнае ў гэтай сцэне было і трагічна ў гэтай сцэне не тое, што там адарвалася нешта. Мы не можам іх выратаваць. Там быў момант прыняцця рашэння герцагам. Гэта было цэнтрам усёй сцэны. У кнізе. То бок, ну, там, па сутнасці, яны проста ў кабіне сядзяць і размаўляюць. Усё, што там звонку адбываецца, гэта поўнасцю абсалютна прыдумка гэтага самага, ну, Вільнёва. Вільнёва же, правильно? Ён же зрабіў. Что ты робишь? А ну нападай. Все. Да что так будешь? Ладно. Новый элемент бойки, я сам гэтым не вельмі могу карыстацца, падаецца. Это ухіленне, калі ўжо удар па сутнасці быў нанесены. Ухіленне ў апошні момант. Цікавая штука. Трэба паглядзець, як гэта працуе для мяне. Так, тут недалёка гэта унутр, а тут яшчэ паблізу... Так, яшчэ ёсць паблізу, што падбіраць. А як выглядаюць нечарвякі ёсць? Я чытала першую кнігу гадоў 25 таму, нічога не памятаю. Не чарвякі ты маеш на ўвазе тыпу гэта самае па тыпу этап чарвякоў да чарвякоў. Ты пра гэта кажаш. Пра іх выгляд нічога не кажуць, калі што. Калі ты пра пясчаную фарэль, то нічога не кажуць. Просто пясчаная фарэль. Яны так называюць яе. Ёсць малюнак адзін, але гэта зноў жа, гэта малюнак. Гэта не тое, як аўтар апісаў, гэта просто малюнак. Так, ну давайте рухавікі тады запустим, раз уж мы тут паблізу. Это ўсё лута. Рухавік. Ну ты же рухавік, правильно? Я могу тебя просто взять и запустить.
О, тут радыяцыя. Блін. Радыяцыі тут шмат, яна паўсюль? Мне просто касцюм тады бы добра апрануць. А, радыяцыі тут 10 ёсць, 10 няма. Усё добра, нармальна, мы зможам тут тусіць. Ідэнтыфікатар, каб мы змаглі прайсці. Патрэбіцца. Ага, гэтага недастаткова, мне патрэбны жоўты, гэта быў блакітны, падаецца. А зялёны ўвогуле. Мне патрэбны жоўты ідэнтыфікатар. А ён ёсць тут? Пожалуйся, тут пройдем. А вось тут жоўты. На спойлеру такі, ну, хто зразумеў, той зразумеў. Так. Халера, пачакайце-ка. Я гэта павінен? Гэта ж лухта нейкая. Не. А што тут у мяне тады? Я не разумею. А куды мне далей? Что за место такое? Ну, просто по выгляде я б сказал, что мне патрэбна вось, можа, там тоннельчик які ёсць. Не, там тоннеля ніякага нема. А что это такое? Ну ладно. А, можа ім хілкіты вось гэтыя базавыя патрэбна? Я ж магу тады нарабіць ім просто. Я лухтой тады займаюся. Я не разумею. Я реально не разумею зараз. У мяне гэты пенташчыт абараняў вось гэтае месца, а ў ім ні халеры няма. Мне па сутнасці патрэбна генератор перазапусціць. Толькі гэта не дапамагае ніяк. Наступнае не пытанне, а прэтэнзія да фільма. Не паказалі пясчаную фарэль. Ну, зноў жа. Пясчаная фарэль гэта настолькі... Дарэчы, гэта насамрэч пясчаная фарэль, яна важная толькі сюжэтна ў трэцяй кнізе. Таму што, па сутнасці, для ўсіх, нават уключаючы фрэмінаў, гэта, па сутнасці, шайхулут і шайхулут. Усё. Гэта вельмі важна. То бок вы, калі глядзіце фільм, вы ўспрымаеце шайхулуда, як успрымаюць яго фрэміны альбо мясцовыя, ну, па тыпу людзі, якія там жывуць. І гэта якраз такі самае файнае ў гэтым. Па сутнасці, гэта тое, што патрэбна. Таму што потым гэта будзе важна. Тое, што вашае непаразуменне як гледача і вашае непаразуменне як чытача, таго, як гэта працуе, гэта ўплывае на тое, ну, вы як бы адчуваеце, чаму астатнія людзі не разумеюць таго, што разумеюць пэўныя персанажы, скажем так. Калі ў іх з'яўляецца гэта паразуменне, вы такія, блін, это рэальная праблема, яны маюць рацыю. Але ім патрэбна яшчэ іншым патлумачыць, чаму гэта, ну, як бы мае сэнс. Таму што з гэтай інфармацыяй ўсё становіцца відавочным. Але прапаганда працуе моцна і як бы не ўсё так проста становіцца. Я не ведаю. Я шчыра не ведаю. У мяне, тыпу, вось тут павінна быць дзесьці. Зверху. То, што... О, блін, агонь. Прям надо мною 76 метраў, так? Тут я на ўзроўні з гэтай штукай, але я не ўпэўнены, як мне тут трапіць. Можа, сцену якую можна разламаць. Гэты карабель вельмі складаны нейкія. Звычайна ў іх значна больш простыя, ну, данжыкі такія. Яны даволі відавочныя. Куды ісці, што рабіць? Не патрэбна бэктрекаць шмат. Мне гэта і падабалася, я ждаю назад. Верніце мне старыя данжыкі. Новае месца нейкае. Ну, уверх ніяк, так? Мне патрэбна уверх адсюль трапіць. Пажадана. Ну, пажадана, як бы, не абавязкова. Просто гэтае месца абсалютна, ну, конец. І выразаць я гэты кавалак не магу. А і не патрэбна, ён правядзе мне папярэдні пакой. Навошта ён мне? Тут же ніякіх набораў, нічога забраць нельга. Дзіўна. Я не разумею, як гэта працуе. Пачысціў. Ну вось, бачыце, то бок па сутнасці там нават калі сцяну разрэзаць, гэта сэнса не мае ніякага.
Але там зверху бачна, што можна хадзіць дзесьці яшчэ. Лухтанейкая. Оп, вось гэта падаецца баг. Гэта павінен быць баг. Это 100% баг. Так, ой, мне радиация забивает. О, там сверху нечто я заложил. Так, может быть тут? Святло яшчэ можна было ўключаць неяк, просто я не... А, вось, у мяне ж ёсць ліхтарык. Во. Цудоўна. Не разумею. Временно ездзяць на чарвях, а як яны з іх злазяць, як загружаюць і згружаюць багаж. Гэтага няма ў кнізе. Мяне гэта пытанне таксама хвалюе. Ну, тыпу, яны кажуць пра... Як яны залазяць, ладно, але як яны паланкін на чарвя запускаюць, гэта яшчэ тая загадка. Адбітыя, карацей. Ну, а тулі знізу я прыйшоў, падаецца. Не, тут я просто быў, я не прыйшоў. Тут нідзе. Нікуды нельга. Дагэтуль былі проста дзверы такія вельмі дзіўныя, якія можна адчыняць, якія не выглядаюць як дзверы. Блин, я нават не ведаю. Давайте пойдем отсюда. А, ну туды яшчэ далей гэта... Не, я не ведаю. Квест нідзе не паказваюць паблізу. Так, унізе яшчэ нешта ёсць. Так, это есть? Не апошні застаецца, я так разумею. Я сабраў усё? Мне... А, вось, не сабраў. Яшчэ грошы. Грошы нам патрэбны. Грошы збіраем. Так, мне падаецца, усе квесты я тут не паспею. Таму мы, хутчэй за ўсё, вернемся на базу, таму што, ну, ўсё ж такі, стрым у нас не бясконцы. Вось, на жаль. На жаль. Гэта наверх. Лагер, можа, нейкія. Уваход. А, ну там ёсць лагер. Так, усё нормально. Штосьці з гэтага з'яўляецца лагерам. А, я уже в гэтым лагеры нават быў. Я просто не сабраў, дзесьці цела ляжала, так? Што там крычыш на мяне? Не крычы на мяне. Так. Во, вось, усё. Один квестик зрабілі яшчэ, і зараз на базу вернемся, таму што ўжо пакрыху патрэба скончваць. Я хаця бы на базе, можа, нейкія рэчы параблю і чатик пачытаю. Падчас баявой сцэны ём момант, дзе на полі бою прыбывае чарвяковая кавалерыя, і што яны проста працягнулі ездзіць і ўсіх жэрці. Чаму чарвяк не можа проста ўйсці пад зямлю? Калі на ім едуць? Это ў гэтым пытанні. Нешта ў рэлефа апошні час праблемы з дзвярыма. Ну, я страдаю трошки. Дзвярымафобія ў мяне. You're back? Так, не, пачакайце, гэта вось гэтаму квест было здаць. Glad you're back, stranger. Пачакай, а чаму ты не прымаеш квест? Мне яшчэ кагосьці сабраць? We're dropping like flies out here. How are those finally some good news. You kidding? Так, што за хілкіты? Чаму ён не можа... Тыпу, яны ў мяне ўсе складваюцца сюды, і таму ён іх не можа. Давайте зробім яму просто скрафтім гэтых набораў. Мне ж не складана. А, мне складана, мне травы сабраць патрэбна. А табе падыдуць гэтыя наборы? А, яны былі ў мяне ў інвентары, таму яны не залічыліся. Так, давайте яму просто наробім гэтых набораў. Мы іх літаральна ў полі можам рабіць. Трэба просто сабраць такую траву, яно падыходзіць, дзе можна рабіць бінты і самыя базавыя наборы. Яна вельмі лёгка робіцца. Просто што не факт, што на гэтым выспе невялічкая такая ёсць. Тут пахадзіць трошки, пабегаць, пашукаць. Да вялікага дома Гарконінаў тая ж самая прэтэнзія. Чаму іх толькі 3? Так, у меня ліхтарик не працуе.
Чаму іх толькі 3? У гэтых дакладна мусіць быць поўная планета пазашлюбных дзяцей. Дык у іх там да халеры? Ну, у іх там, дарэчы, да халеры. Праблема ў тым, што яны яшчэ адзін аднаго забіваюць у бясконца. Ну, вось гэта хутчэй праблема. Там у доме Харконенаў доўга жыць, гэта выжываюць самыя моцныя. Вось такой прыкладны падаход. І там выжыць у доме Харконенаў складана, непроста. Это увогуле раслінкі збіраю. Адчапіцеся ад мяне. У вас раслінкі ёсць? Оп. О, нават узровень падняў. Вы паглядзіце. Трошки перагрэліся, чакаем пакуль знізіцца, можна зноў на соненька выйсці. Раслінак у вас тут не расце нідзе наверсе? Так, яшчэ чалавек. Ну, можа быць, мне тых раслінак, якія ўжо назбіраў, можа іх хопіць. Можа быць, давайте паглядзім, што мы можам накрафціць. Колькі набораў гэтых можна зрабіць? 1. Цудоўна. Чаму раней я назбіраўся, канешне. Мне іх 7, мне патрэбна десятак. Просто гэтыя раслінкі, яны звычайна вось, ну, куст, і там яшчэ каля яго некалькі. Гэта такая дробязь. Звычайна я ўвогуле іх... Я іх уже даўно не раблю, і гэтыя раслінкі я не збіраю. Потому што неабходнасці ў іх няма. А, вось, дарэчы, вось так яно звычайна выглядае. Вось, у меня зараз 15, мне на 3 яшчэ хопіць. Гэтага павінна хапіць на тое, што я жадаю, на квестик. Ну так, ідэальна. Вось якраз такі 3 і будзе. Аддадзім гэта. Калі едуць, яны не спускаюцца, таму што, глядзі, кіраванне чарвём працуе наступным чынам. Фрэмены ўтыркаюць свае гэтыя крукі, яны ўчапляюць у чарвя. Гэта прыпадымае гэтую самую луску у чарвя, то бок у чарвякоў ёсць лускі, якія абараняюць іх чулівыя ўнутранасці ад жорсткага пяска, так? Пад момант, калі яны рухаюцца. Вось. І гэтыя лускі, калі яны прыпаднятыя, туды пачынае трапляць пясок. Такім чынам, калі яны прыпадымаюць гэтыя лускі, яны прымушаюць чарвяка разгарнуцца гэтымі лускамі не ў бок пяска, а на яго паверхню, як бы на верхнюю частку. Такім чынам, чалавек, які стаіць зверху на чарве, ён па сутнасці заўсёды будзе стаяць, і ён адцягнуў гэтыя лускі з свайго боку, гэта прымусіць чалавека не пераварочвацца на іншы бок. Такім чынам, ён можа і кіраваць ім, таму што калі ён будзе луску ад нейкую больш закрываць, а нейкую больш адкрываць, чалавек будзе паварочвацца ў той бок, які пажадае, таму што ён жадае таксама і, ну, яму чэшацца, карацей, калі коротка. Вось. Але чаму ён не апускаецца ўніз? Таму што за таго ж самага ён не жадае траўмаваць свае чулівыя вантробкі. Вось, калі лускі прыпаднятыя. Такім чынам, чалавек, які кіруе чарвём, ён будзе знаходзіцца зверху чарвя, ён будзе кіраваць ім і можа нават абіраць, куды ён накіроўваецца. Вось. І чарвяк не апусціцца. Ну, пад пясок. Усё, апошняе пытанне. Які сэнс у шчытах, калі яны не могуць спыніць гэтыя дроцікі? Кшталту таго, якія былі паралізаваны герцаг лета. Там дротик знізіў хуткасць да амаль нулявой, але ўсё адно працягнуў рухацца да мэты. Таму што дротик ты можаш проста ўзяць ды перахапіць. Тэхнічна. Ну, па тыпу, калі ў цябе шчыт, у цябе ёсць час, каб перахапіць снарад, які павольна рухаецца. Не бачу праблемы. Калі ў цябе з гэтым усё яшчэ праблема, давай разав'ем гэтую тэму, таму што я проста не бачу таго, што ты бачыш. Я пропусціла адказ пра пазашлюбных дзяцей. У Гарконенаў іх хапае. І бясконт, іх да халеры. Просто іх звычайна забіваюць. Просто так. Іх могуць забіваць просто так. Гэта не для гэтага не... Харконенам не вельмі патрэбна матывацыя, каб кагосьці забіць. У фільме гэта вельмі добра паказана. Ці ёсць школы кіравання чаравікамі? Не, па сутнасці, ну, у Фрэмена як бы ёсць, яны навучаюць Фрэмена, як ездзіць на чаравіке з дзяцінства, па сутнасці. І дарослым ты становішся, калі сам едзеш ужо сам свайго чарвя
ну, возьмеш, як бы, асідлаеш першага. Да халера нядоўга, так. Ну, для тых, хто кнігі не чытаў, маглі б прынцып кіравання чарвём у фільме і словамі патлумачыць? Мне падаецца, я магу памыляцца, мне падавалася, там гэта было. The crew of Не, the калі не было, то, ну, Oh, як you're бы... back. Thanks to Шкода. your efforts, stranger, we're stabilizing the remaining wounded. Now, our priority turns to operational security. Так, We у яго took ёсць up a яшчэ дадатковы collection of квест. personal sidearms to equip the scouts. Ага, то па сутнасці гэта дасайд-квесты на тое, каб рэсурсы кудысьці выкарыстаць мае, каб абмяняць іх на Be грошы. careful. Мы прынялі квест, гэта на тое, каб я яшчэ і зброю ім даў, атрымліваецца. Правильно? Простыя пісталеты даць, дарты, гэта літаральна я магу тут нават зрабіць. Ну ладно. Давайте полетим на базу, уже треба скончивать покрыху. Я не ожидаю скончить обыдем. Так, давай. А чому не достается? Ось, достався. Я забыўся одну рэч перад тым, як мы скончым. Зробім яшчэ одну рэч. Я злетаю на другую сваю базу, якая ў мяне невялічкі аванпост. Злетаем на гэты невялічкі аванпост, таму што мне патрэбна на ўсялякі выпадак яму даць, ну, таксама упэўніцца, што ў яго хапае энергіі. Там усе рэсурсы ёсць, мне проста патрэбна іх закінуць, это не вельмі надоўга. І хоць палятаем трошкі. У фільме быў крупны план на дыхальце, а гледачы самі дадумаюць. Ну, па сутнасці так. То бок табе не патрэбна прям, ну, не прям тлумачыць. Моя база даволі далёка знаходзіцца. Яна, па сутнасці, яна там на краю мапы, ну, нормально на краю мапы, недалёка ад базы Атрейдысаў. Там просто невялічкі аванпостик я сабе зрабіў, каб мне было дзе ператусіць, пакуль навальніца прыйдзе, там нешта скрафціць просенька, ну, такое. Па сутнасці, я нават думаю ад яе пазбавіцца, таму што яна, па сутнасці, проста губляе больш майго часу, чым я ёй карыстаюся. У мяне амаль патрэбы ў ёй няма. Это база, дарэчы, Атрейдысаў. Зараз пролятаем мімо. Ну, у яе ляцім, зараз мімо проляцем. Ось она, мой маленечкі аванпост. Добра электрычнасць... Ой, ударыліся. Добра, што электрычнасць яшчэ працуе. Так. Оп. Мотоциклы припаркованные. Ось, все, запомнили гэты самыя генераторы яшчэ на 20 дзён. Хопіць нормально 21. Можем ляцець адсюль. Мне падаецца, там быў прамы праход, я ўсё ж таки зарабіў яго. Так, я магу да ранітоптера просто падняцца. Ну все, полетели на основную базу. Там дротик ему быў нейкі хітры. Ён так ужо павольна рухаўся, што мусіў ужо проста ўпасці, але не ўпаў. Шмат такой зброі, ну як бы робіцца такая зброя, якая праходзіць скрозь шчыты. Яна робіцца, але яна дарагая. Тыпу, гэта не зусім простая. Гэта, па сутнасці, невялічкі дрон патрэбны табе. Ось. Я, дарэчы, не вельмі памятаю такое. Ну, я зараз спрабую. Яшчэ раз, маглі б... Так, не, дзесьці было. Я зараз зноў паведамленне перачытаю. Які сэнс у чата, калі яны не могуць спыніць гэтыя дроцікі кшталту таго, якім быў паралізаваны герцаг Лета. Герцаг Лета быў паралізаваны дротикам. Яшчэ я не памятаю ў фільме гэтага моманту. Ну, просто таму, што глядзеў, як, можа, неуважліва глядзеў. Але у кнізе, па-моему, гэта ўвогуле нават не падымаецца. То бок там ёсць адзін дротик, які рэальна небяспечны. Гэта дрон-шукач, які кіруецца чалавекам паблізу. Вось, і гэты дрон-шукач якраз такі знаходзіцца
Ну, там была сцена, дзе Пол Атрейдис ловіць гэтага дрона-шукача, каб ён яго не забіў. Ось, гэтая сцена была, але там літаральна, па сутнасці, гэта дрон, гэта і кіруецца чалавекам, які знаходзіцца яшчэ і недалёка адсюль. Ну, ад таго месца, дзе знаходзіцца сам дрон. Яго немагчыма здалёку кіраваць. Ось. Але шчыты, ну, як бы, яны бароняць амаль ад усёй зброі. Яны нівеліруюць большасць увогуле зброі, у прынцыпе, ў сусвеце, і робяць, як бы, карыснымі, найбольш карыснымі становяцца якраз такі майстры мяча, напрыклад. Ось. Блин, я ж уже не зверху буду залятаць, я ж перабудаваў базу. Давайте з гэтага боку. Так, зараз перагрузім то, што нам не патрэбна. Закіну сюды. Грошы мы з сабой пакінем. Маніфест караблей таксама, ён не шмат важыць, зусім незаўважна. І гэта можна закінуць, і гэта. Ну і ўсё, мне падаецца, схему я магу гэту проста прачытаць самастойна. Так, скарысталі схему, атрымалі сабе новую. Ці плачу я за яе падатак? Так, я плачу за яе падатак. Таму я і думаю яе прыбраць. Таму што карысці ад яе мала, я магу туды адправіцца вельмі хутка. Вось, і гэта не самая прям важная для мяне рэч. Так, што я жадаў бы... Можа быць, на базе яшчэ нешта патрэбна зрабіць, напрыклад, яшчэ новы труп пакласці сюды. Так, кладзем сабе труп у інвентар, кладзем труп сюды. Няхай апрацоўваецца. Здабываем ваду. Пайшла, бачыце, вадкасць па трубках. Добра. Што я жадаў зрабіць яшчэ? А я жадаў зрабіць... Давайте закінем у вады, пап'ем на базе, таму што мы тут галодныя такія, не папітыя ўся. Закінем усю кроў. Закінем усю ваду, якую мы там сабралі з мелкага. Ці не забыў я штосьці? Арнітоптер мы вярнулі, мы трошкі парабілі дадатковыя квесты. Я яшчэ жадаў упэўніцца... мне, можа быць, яшчэ не хапае электрычнасці поўнасцю на 20 дзён. Давайте пазакідваем яшчэ. Яна там рыхтавалася, паліва. Ну, там, лубрыкант для маіх генератараў. 17 дзён ужо. Ужо няблага, але чамусьці на 3 дні мне яшчэ не хапае. Ён яшчэ апрацоўвае там, альбо што? Ён апрацоўку скончыў. Мне лубрыканта не хапіла. Мне яго яшчэ больш патрэбна. Так, Так, ну лубрыканта не хапае. Атрымліваецца. Так, яго 86% паўсюль. Так, яны на ўсе гэтыя генератары іх патрэбна патрымаць. Давайте тады паставім рабіцца гэты лубрыкант, які будзе змазваць нашы генератары. Это хутка зробіцца. Усё, пайшло. Яго павінна хапіць надоўга. А я на гэтым буду пакрыху скончваць, і калі ёсць яшчэ пытанні, давайте паглядзім, што ёсць. Нельга было зрабіць такія шчыты, каб варожы снарад увогуле не дасягаў мэты. Тады паветра не трапляе. Прыгажосць шчыта ў тым, што ён бароніць вас ад усяго, ад любой штукі. Але ў іх тонкая налада. То бок іх можна зрабіць поўнасцю блакуючы ўсё, але вам не будзе чым дыхаць. Вось такая штука. Просто глядзі, калі ты не можаш дыхаць, ты, па-першае, гэтым шчытом не вельмі нашкодзіш камусьці, таму што твой меч таксама павінен быць не пакрыты шчытом у гэты момант, так? Вось. Плюс табе не будзе чым дыхаць, у цябе раней ці пазней скончыцца паветра. Па-другое, ты не будзеш бачыць нічога, таму што нават святло будзе адлюстроўвацца, так? У шчыце. Ты нічога не бачыш, ты ў кансервнай банцы, ты нічога не можаш на камусьці нармальна зрабіць, і ўсё, вітаем, карацей. Ну, тыпу, гэта ж двухбаковая штука, яна ўплывае на таго, хто носіць шчыт. Таму ёсць вось гэта, ну, ёй візуальна паказваць, ёсць такая, як прызма, то бок, ну, атрымліваецца, таму што святло таксама прыламляецца ад таго, што праз шчыт. Яму ў спіну дротикам стрэлілі, ён спрабаваў яго схапіць, але рукі былі кароткія.
І, ну, я такога не памятаю, у кнізе, па-мойму, гэты момант увогуле не падымаецца, таму што трагедыя ўсяго моманту і сцэны, ну, увогуле падзеі, у тым, што хто страляў, скажем так. Вось. І ў кнізе асноўны упор на тое, што ты, як чытач, адразу ведаеш, хто здрацца. Ты адразу ведаеш. Табе проста літаральна з твару гэтага чэла кажуць. То бок ты прям за яго ставіць, і ён такі, блін, я не жадаю здраджваць ім, але я вымушаны. Вось такое. Там прям не вельмі затрымліваюцца з гэтым нейк думка, бо яна проста вось як ёсць. Ось, так што, так, это як бы ёсць. Давайте яшчэ сюды труп, які забяром з багі. У меня там засталіся 2 яшчэ незакінутых. Вось, усё, улезлі. Цудоўна. Усё, пакіну базу як ёсць, яна сама па сабе будзе жыць там, апрацоўваць металы. Дарэчы, мы там спайса трошкі, падаецца, сабралі. Давайте меланж будзем здабываць з яго. Так, мы трошкі спайса здабылі, яго апрацуем. Так. І на электрычнасці няма. Включыць электрычнасць. Апрацаваць. 1 штуку спайса. Вось, пайшла апрацоўка. Фільтрацыя, ну, то бок, не пясок з меланжам, з пяском, а вось сама эсэнцыя спайса, сам меланж будзе. У мяне простенькая канструкцыя, якая здабывае. І добра было бы, конечно, палепшыць, але да гэтага мне далёка, я адзін гуляю і не кожны некалькі тыдняў нават могу зайсці. Вось, на гэтым буду скончваць, я буду вас перадаваць далей. Давайте паглядзім, хто чым займаецца, таму што я і так затрымаўся ўжо з сваім стрымом. Вельмі мне, конечно, цікава гуляць у Дзюну. Тым больш, што я толькі перайшоў, як у па-сутнасці, да таго, каб рабіць квесты, замест таго, каб падтрымаць сваю базу, за якой не сачу. Перадам вас да ўся на месца, ён гуляе ў Hollow Knight Silk Song, далей працягвае, і скокнем да яго, паглядзім, як у яго справы, а я пайду працаваць. Нажадаю вам добрага дня. Заўтра хутчэй за ўсё будзем гуляць у Death Stranding, таму што я ведаю, чым праблема, але это нешта нестабільнае, но працуе. Вось, спадзяюся, ўсё будзе ў парадку. Добренька, да пабачэння.